Так, ну што, усім прывітанне, сябры, першы гікаўскі. Урэшце рэшт мы зноў выходзім з перапынкам у 3 тыдні. Мы такі на мінулы раз спадзяемся, мы будзем выходзіць кожны тыдзень. Да. Вось, жыццё гэта як то опа Маліна. Не, як гэта была строчка, радок опа, жыццё на смак не як бабкі на варэнне, а просто жопа. Вось. Таму я думаю, што з гэтага мы можам і пачаць. Мы страцілі вельмі шмат навінаў, таму калі вы думаеце, што мы будзем абмяркоўваць нешта новае, ніхуя, таму што мы Бо нічога не адбываецца. Да, калі хотите новых навінаў, дзесьці снізу будзе падкаст відзік, можете подпісацца на яго, а мы тут про тое, каб два сябра сядзяць і пиздзяць пра тое, што іх цікавіць. Так. Вось, таму што Я таму, хочу таму я шукаю вкладку, дзе ў мяне знаходзяцца шоу-ноты, Да, якія пачакай. напісаў. Яшчэ рана, яшчэ ёсць што абмеркаваць. О, яшчэ і ноут включаецца. Да. Як вы можете заўважыць, у нас ёсць тут один новы наш сябар, вось такі, вось ён рухаецца. Нарэшце нормально. Мы не трымаем мікрафоны. Для тых, хто слухае, мы набылі пантограф. Да, нормально, Вось. не такія, як звычайна у нас пантографы былі, а нармальны родаўскі пантограф. Я не вытрымаў, я вырашыў, што похуй, набываю. Вось. Карацей. Я думаю, што я до наступнага запісу на наступным тыдні, калі ён будзе, Калі ён будзе. я таксама набуду гэты пантограф, і я думаю, што мы будзем думаць у бок таго, каб змяняць стол на ты, які нам больш прышлі. Нам больш прышпільны стол за 300 евро, таму подписывайтесь на Patreon. Да, чуваки, калі ласка, занесіце, нам просто максімальна незручна пісацца за ікеўскім столом, які я набыў за 40 евро. Каб вы разумелі, ён з аднаго боку зламаў цалкам. Да, ён з Ад аднаго боку пантографу. Да, зламаны цалкам, з іншага боку у нас крэпіцца пантограф. Карацей, я набыў гэты пантограф, я прыйшоў, прынёс яго. Бля, мяне гэтыя боты у суполкі нашай просто выбешваюць. Ну да, я іх выдаляю час ад часу я іх губляю, і я не ведаю, мы патрапілі ў нейкую выдачу ботафермы, і нас зараз заёбываюць вось гэтымі каментарамі. Ну так вось, не аб тым. Глядзі, я набыў гэты пантограф 2 тыдні таму. 2 тыдні ён у мяне стаяў дома, і так як я нікуды не хожу, заплечнік у мяне стаяў на сваём, ну, не на сваём, на другі, на іншым месцы. Ну, не факт, ён стаяў увесь гэты час там, бо да цябе не трэба, а так я нікуды з ім не хожу. І сёння, калі я вырашыў, што трэба браць з сабой мак, вось ты зараз будешь паліць. Распавядай. Бля, гэта на 2 хвіліны. Ну так. Так ты не паспееш. Я працаваў на будоўлі, блядь, чувак, я паспею гэта зарабіць за 35 секунд. Ну так вось, сёння, калі я збіраўся да цябе, я падымаю свой заплечнік і ведаеш, што я бачу? Наш трэці пантограф. Окей, мы яго знайшлі, да? Не, гэта трэці, гэта другі, гэта не той, які быў у цябе на кватэры. У нас іх было тры ўсяго, і адзін з іх быў у мяне дома. Окей. І у мяне просто 2 тыдні стаіць нераспакаваны новы пантограф, калі у нас ёсць яшчэ адзін пантограф, і пры гэтым мы ябемся і трымаем мікрафоны ў руках. А пасля гэтага нам у каментарах прилятае за тое, што вы шо, дурныя, гэта направленыя мікрафоны. Кіравана, да. Так, але, ну, як высветлілася, праблема была не ў гэтым. Да. Праблемы з гукам былі сувязаны з пультам і драйверам Aphex. Калі каму цікава, я не ведаю, я могу напісаць. Магчыма, просто у вас ёсць праблемы з абсталяваннем, я могу напісаць, як гэта абысці. Мы вось зараз паглядзім, як запішацца гэты выпуск, і калі Ну, я ўсё чую, што атрымаецца нармальна. добра, да. Потому что зараз здаецца, што гук не плавае. Так. Але калі мы тады пісаліся у навушніках, таксама было адчуванне, што гук не плавае. Так праблема-то ў тым, што другі раз мы не пісаліся ў наушніках, мы адразу пачалі без наушнікаў пісацца, дзядзька. Пісаліся мы першы раз на нашым першым падкасці на новай кватэры. Мы спачатку пісаліся ў наушніках, і то у нас выйшаў факап з тым, што у нас нейкі перегруз быў. Да, Это- да. Вось. Неяк так. Таму што мне трэба было на працы запісаць, у нас там былі для рэкламы ангельскамоўныя спікеры, і мне трэба было просто прынесці пульт, таму што ты пульт, які знаходзіцца на працы, я просто яго не разумею. Мне здаецца, он, ведаеш, там тыпу 1678 года, блядь, у ім лампы, блядь, нейкі. Короче, я не разумею, як гэта хуйня працуе. Вось, у ім няма Лампавая глава. Да, у ім няма экрана, у ім вельмі шмат кнопак, і я просто не разумею, як гэтая хуйня працуе. Вось, я прынес свой пульт, і наша гукарэжысерка мне яго наладзіла под тыя мікрафоны, і она наверх обновила драйвер Aphex для того, каб подлучыць да вінды яго. А мы с тобой пішемся праз макі, мы пішемся там праз Logic Pro, і гэта у нас у выніку ўсё нахуй не пасябравала. Вось. То ўсё лайно, але на дадзены момант спадзяемся, што ўсё гэта выпраўлена і у нас не будзе ніякіх факапаў на гэты раз. Ну вось, з чего б хотелось бы пачаць? Пачаць бы хотелось бы з таго, что IT барада, які Алексей Картыннікаў, зноў Картыннік. Картыннік, Картыннікаў, я гэта выражу, я гэта не выражу. Лёха, привет. Вось. Гэта табе за Віталя. Гэта за Віталя. Так. Карацей, ён выпусціў новы Александр Картыннікаў выпусціў новы выпуск «Цёмнага лёсу». Вось, вельмі раем яго вам паглядзець. Александр Витальевич. Так, ён выпусціў новы выпуск «Цёмнага лёсу» пра першую дапамогу. Вось, не першую медыцынскую дапамогу, бо гэта розныя рэчы. Вось, каб вы разумелі, вельмі цікава. Я учора, ну, там больш нават не цікава, яно больш карысна для сябе ведаць. Там не вельмі шмат тэм яны ахапілі, бо час быў абмежаваны. Да, вось я як разумею, гэта падкаст павінен быў быць на 4 гадзіны. Гэта не тое, што падкаст павінны быць на 4 гадзіны, а госць самога падкасту, ён распавядаў, што ён праводзіць курсы, якія, ну, тыпу групавыя курсы у яго ёсць ад 4 гадзін. Вось, але яго любімыя — гэта 8 гадзін, бо цалкам дзень бярэш, плюс можна змадэляваць нейкія сітуацыі. Ведаеш, што цікавага я даведаўся? Адно з, каб вельмі моцна не спалерыць, тое, што калі чалавек паперхнуўся і пачынае кашляць, яго не трэба біць па спіне. Так, я гэта ведаю. Я ахерэў. Да, потому Вось. что гэта можа зрабіць горш банальна. Так, тыпу, калі чалавек ужо не дыхае, ему цяжка, ну, ён не можа дыхаць, у яго ёсць перакрыты пуці. Гэты прыём, я не памятаю, як он клічацца. Хейлера, хер его памятае. Флюгенхаймен. Але ведаеш што, калі ты не павінны адразу рабіць гэты прыём. Вось, калі чалавек цалкам паперхнуўся, табе адразу трэба якраз такі палупаць яго па спіне. Вось, тыльнай стараной ладоні, прытрымліваючы спераду 5 разоў. Толькі 5. Калі гэта не дапамагло, ты уже робіш гэты прыём. Вось. Не хочется сказать прыём Кегеля, але гэта крыху іншае. Вось. Хто ведае, хто ведае. Да. Ну вось, что яшчэ з беларускамоўнага я заўважыў за гэтыя тыдні? Ох, ебать, самолет як блізка. Да, гэта у мяне нормально тут. А ён у нас леціць. Не, просто ён у аэрапорт сядаю, у аэрапорце узлетаю ў аэрапорты, і просто час ад часу, калі ты сядзіш у маёй кватэры, ведаеш, ён ляціць просто там 10 метраў над узроўнем твайго даху, і ты такі: «Бля!» Ты вось бачыш, там вось парк і лесапаласа ідзе, ён ляціць, мне здаецца, ну, там 5 метраў ад гэтых дрэваў, і ты такі: «Чувак, Жест. крыху бяспечней, можна крыху вышэй, там эшелон ёсць, там тыпу можна вышэй ці што лететь». Ну так, ты ж больш ведаеш, чым Да, пілот. Да, чым пілот самолета. У меня у флай симуляторы, бля, 30 гадзін. Да, 30 хвілін, хутчэй за ўсё, у меня флайт сімулятары. Ты ж таксама яго спампаваў, зайшоў такі: «Бля, Да, давідзення». Не, я зайшоў, зарабіў вылет з менскага аэрапорту, паляцеў у Магілёў, палятаў над Магілёвым і такі: «Прышпільна». Ну як, на жаль, Біп. што да, я так і паспрабаваў так зрабіць, просто адразу ў біп в'ебацца. Але ён ці што у Microsoft Flight Simulator ён адскоквае ад будынкаў, ён просто ўверх Як наново мяч? ляціць. Да. Цудоўна. Там нельга, ну, я не ведаю, мабыць, там ёсць некая налада, што можна раз'ебаць самолет, але я не Карацей, далей што яшчэ? Вожык выпусціў другі сезон Afterlife, да. Я вось я яго зараз пампую і буду глядзець у VR. Зараз, пачакай, я зараз прыйду. Ой, ну пайшоў ты ў сраку. Бля, даси мне, я буду весь выпуск в VR весці. Тебе адразу з акумулятарам, а табе зручна? Гэта не акум? Я думаў, гэта акум. Гэта элітарнае крыпленне, якое дазваляе Не, я мне з дрэдамі. разумею. Тут просто звычайна зверху такая хуёвіна ідзе. Вось якая тыпу цябе Резинка прыжымае. трусоў. Да, але паколькі ў мяне дрэды. Вельмі зручна, пиздец. Ну. А як ты іх мыеш? Короче, тут такая тема, что... О, где тут микрофон, блядь? Самое прышпільное, что... Так, где у меня гэта? Наоборот. Я табе дам паспрабаваць просто. Я не хочу, я чакаю свой. У мяне вельмі дзіўная гісторыя з ім здарылася. Вось. Бля, і ён просто пайшоў у VR. Як цікавенька. Ну, я пачакаю. Прышпільна тое, што я яго набыў і не пагуляў у ніводную гульню, каб ты разумеў. Ну, мне падае, бля, ён тебе яшчэ і Але спадае. самае прышпільнае тое, што у мяне тут стаіць WhatsApp, Facebook Messenger, і я гэтым не карыстаюся, таму што я не разумею, як у VR гэта ўсё рабіць. Так, добра. Можна, калі ласачка, гэта куды-небудзь сюды? Можна гэта, калі лашачка, снять? Чаму? Чаму? Я хоць у мікрафон размаўляю. Не заўсёды. Так, вось ён. Кароч, не памятаю, як лічыцца гэтая аплікацыя, она каштуе 10 еўра. Ці што можна паставіць яе тут, тыпу, бля, чувак, піратства тут, гэта, канешне, гэта раз'ёб. Вось. Апошняе, што ў мяне тут ёсць, гэта «Мсціўцы» у 3D. Вось. Я табе дам паспрабаваць. Блядь. Кажы ў мікрафон, курва. Прабачце. Апошняе, што ў мяне тут ёсць, гэта ўсе «Мсціўцы» ў 3D, і я як бы пераглядзеў гэтую всю хуйню. Вось, і даволі прышпільна, таму што, каб ты разумеў, побач са мной Гранд Каньён, вось, і тут тыпу як така пляцоўка ў Гранд Каньёне. Бля, слухай, а побач са мной задрот сраны. Да, і тыпу, короче, я пасля запісу дам табе гэта паспрабаваць. Вось. Я чакаю свой VR, які я Блядь, ён просто ввогуле ў іншы бок павярнуўся. Каб вы разумелі, ён зараз спиной да не сядзіць. Каб ты разумеў, у мяне такой кватэры, блядь, якую я сабе тут пабудаваў, у мяне ніколі ў жыцці, блядь, не было. Тыпу, тут Цудоўна. Тут прям харомы. Тут нейкая, блядь, збоку ляжанка лежыць, на якой і Я звычайна свае трыпы так. Блядь, ты на ноут разліў воду. Она не цяшэ, добра ўсё. А. Короче, вельмі прышпільна. Я свае насамрэч. трыпы прыблізна таксама апісваў. М? Кажу, я свае трыпы таксама прыблізна апісваў. Вельмі прышпільна. Не, у мяне тут хата, бля. Такой ніколі не будзе. Да. Дзе тут гэта кнопка? Вось, гляджу толькі фільмы, максімальна задаволены, паглядзеў, ну, крышачку пакуль. Afterlife хочу паглядзець, першы сезон у VR і другі сезон у VR. Вось я Я зараз нічога не гляджу, бо я чакаю вось, пакуль мне прыйдзе Oculus Quest. Яго вельмі лёгка прашыць, гэта займае, можа, каб табе не спиздзець, вось калі ты зусім не ў тэме, ну, мабыць, хвілін 5. Калі ты дагэтуль прачытаў ці, як я, паглядзеў відос на Ютубе, то, ну, там секунд 30. Вось, ніводнага тайтла з гульняў не паспрабаваў, мне гэта не цікава. Вось. Чаму? Які-небудзь коап? Я паспраб... Нам гомзік прапанаваў нейкі коап. Ну да, можна Я ім паспрабаваць. казаў, ну, што ёсць нешта такое. Вось. Ну, карацей, у Вожык выпусціў Afterlife, калі што. Хутка ў гомзіка яшчэ і падкаст новы. Ой, блядь, у гомзіка. Які гомзік? Вожык. Да, з відэаверсій. З відэаверсій. Да. Як табе там дзядзька мантыравалася, добра? Ну, да. Таксама будзе браць кожны раз тэставы перыяд на гэты, на, як ён клічацца? Аўтапод? Аўтапод, да. Не, ён не пасябраваў з Адобам. А ў чым ён мантыруе? Вегасе? Ён калі я не памыляюсь, у Вегасе, казаў. Окей. Ну, вось, што яшчэ выйшла? Яшчэ Анібел выпусціў цалкам дубляж фільму «Лёхі і цмокі». Да, Вось. я ведаю. «Гонар сярод забойцаў» ці як, ці «Сярод вароў». І я, наколькі разумею, там вельмі складаная праца ў чувакоў Дядька, была па там гэтаму была ўсяму. вельмі складаная праца, каб ты разумеў, там было 500 гукавых дарожак. 500. Гэта пиздец. Як на жаль, што не 300. Асмачыў трактарыст. Трактарысты малайцы, мой родны гук малайцы, тыпу, вось велічэзны Гэта не рэспект. бел. Это они, ну, я растлумачу просто: і там ёсць камбэк. Камбэк сышоў за Небелу. Камбэк сышоў за Небелу, боже. Камбэк сышоў за Колькі Небелу. я прапусціў, колькі я страціў просто і Не, гэта заўважыў. адбылося на днях вось. Ну да, я Вось. кажу, што я не заходзіў ні ў твиттер. Ну вось, камбэк сышоў цалкам на мой родны. Окей. Ну, як Ну, гэта разумею, гэта яго адны асабісты праект ці? Дядька, я таких Короче, не ведаю. трэба новы падкаст просто записывать з камбэгам, да, калі так апынецца, магчыма, ён апынецца ў Вільні і, тыпу, магчыма, было прышпільна сесці ў траіх і запісацца і паразмаўляць увогуле. Камеры трэці няма. Знойдзе, павер, як і трэці мікрафон. Зараз ёсць магчымасць. Вось мы гэта яшчэ і на студыі можам прышпільна зрабіць. Мне зараз ёсць магчымасць, мы можам, калі пісацца ў суботу ці нядзелю, мы можам на студыі пісацца з піздатым відэасвятлом, з піздатымі камерамі і ўсім гэтым. Паглядзім. Ага, а потым мне, блядь, Мы а потым мой мак такі на 150, на 128 гигабайт такі: «Бля, саси струк, смакчы, у тебя тут одно видео весит 256». Так, Ну. так і будзе. Дзякуй, але не трэба. Ну, вось. Да. Ну что, да, Ну. навіну. Можна просто, ведаеш, прыйсці на студыю з тэлефонамі. Чаму не, айфоны не кепска здымаюць, ну, Ну. не самое такое. Ну слухай, дарэчы, што датычна патрыёна, ёкарны баба, я думаю, што адбылося. Apple як апынулася, як нечакана, ніхто не ведаў, але яны гаўнаеды сраныя, так. Сур'ёзна? Так. Сядзяць людзі, якія пішуцца на айфоны, у іх макі под рукой. Вось нам бы яшчэ мікрафоны ад маку, ад Apple. Таких пакуль няма нам. Ну так. Нам трэба мікрафон Карацей. ад Teenage Engineering. Так, карацей, у чым навіна? Навіна ў тым, што на дадзены момант Apple прад'явіла патрыёну, што вы павінны нам плаціць 30% камісіі з кожнага набыцця чалавекам падпіскі. То бок не тое, што, ведаеш, я разумею, калі Apple бярэ грошы, ось гэтыя 30% за тое, што там нехта заданаціў гульню, з гэтага данату яны бяруць 30%. Але калі чалавек прыходзіць і данаціць іншаму чалавеку на тое ж, ну, за яго творчасць, ну, для мяне гэта тое ж самае, што сказаць дзякуй. Тыпу, калі чалавек прыходзіць да іншага і кажа: «Вось табе, дзядзька, дзякуй за працу, вось табе 2 евро», Apple З іх 30. Apple такія: «Ну, вы павінны нам 30% з гэтых 2 евро». І прышпіл у тым, что гэты Patreon, ён дазволіць ціры змяняць, павышаць. Ну вось, на дадзены момант ты можаш сам павысіць гэты цір на 30% кожны свой. Але ёсць выйсце. Па-першае, тыя, хто падпісаны на Patreon каго заўгодна да 4 лістапада, тыпу, вось да гэтага моманту яны будуць плаціць як і раней. Пасля яны тоже будуць плаціць. Калі ўжо чалавек падпісваць пасля 4 лістападу, тады уже гэта вось з'яўляецца гэтая камісія ў 30%. Але да гэтага ты можаш замест таго, каб аплаціць з Apple, Ну, ты можаш просто зрабіць телефон праз сайт. Ты Блядь. Камеру чапануў. Добра. Выпадкова. Ты можаш зрабіць гэта праз сайт. Калі ты будешь рабіць гэта праз сайт, не будзе Тое ж самае ніякая адзін у адзін з камісія. Telegram прэміум, які каштуе 4,99 у аплікацыі на айфоне, і пры гэтым ён каштуе 2,99 праз просто звычайны. Я охерел. Ну, я не ведаў, таму што ў мяне ўвесь час на айфоне выдавала тое, што, тыпу, вось там 6 евро заплаці. А калі я зайшоў праз комп, то там, тыпу, 3 евро. Давай, чаму не? Набыў сабе Я набыў сабе телеграм прэміум, ведаеш чаму? Таму што у адсутнасці телеграм прэміуму я б не мог зрабіць навіну пра Opening Night Gamescom. Вось, таму што там вельмі шмат тэксту. Ён бы просто не памясціўся з маім абмежаваннем у 2000 сімваляў ці Да, колькі і там. пры гэтым ты можаш дадаваць туды відарысы нават. Ну, так. Да. Ну, вось. Я выключна дзеля аднаго паста я набыў сабе телеграм прэміум. Але ведаеш, чым прышпіл? Я пачаў карыстацца гэтай функцыяй перакладу на беларускую мову. У мяне, тыпу, зараз усе каналы на беларускай мове. Да, у меня таксама даўным-даўно. Вось, і я табе болей скажу, што мне ўсе перапіскі таксама аўтаматычна перакладаюцца на беларускую мову. Час ад часу Мяне гэта не вельмі добра, ну, Ой, яго бывае, да, ёсць такія але праблемы. Збольшага мяне гэта задавальняе. Мне здаецца, як вось AI крыху прымацуецца ў гэтым плане, у плане разумення мовы і гэтак далее. Таму што калі вы зараз карыстаецеся чат GPT 4о, на 98 і не ведаю, на 98,9, блядь, адсотак гэта удобоваримый пераклад, і мне здаецца, што хутка перакладчыкі нам нахер не трэба будуць. Просто мы просто будем закидывать, я не ведаю, кнігу і праз Я калі 15 хвілін перакладаю, ну, мне калі трэба перакласці нейкі тэкст, які, ну, тыпу, я не пра беларускі, рускі кажу, я кажу там з іншай мовы, тыпу з літоўскай, з ангельскай ці яшчэ з якой-небудзь, я перакладаю праз чат GPT. Карацей, кампанія Apple вельмі мала грошай, ёй трэба больш. Як дзіўна. Як Там, ні дарэчы, цікава. была прышпільная навіна тое, што ты ведаеш, што іх ёсць серыялы, не ведаю, як яго правільна перавесці, а размежаванне, разделение. Вось, які вельмі моцна выстраліў на Apple TV, і зараз чувак, які ўвогуле кіраваў вось усім гэтым падпадзелам Apple TV, пасля 21 года у Эпле ён сыходзіць, і яны робяць там нешта сваё. І гэта вельмі цікава, таму што на дадзены момант Apple TV гэта тая самая рэч, якая робіць больш-менш не стыдны і не сорамны контент. Яго даволі мала, але амаль усё, што ў іх ёсць, гэта можна смела глядзець, і, тыпу, ты не расчаруешься. Серыял «Бункер», серыял «Тэд Ласа», «Размежаванне», гэтак далей, гэтак далей. Это Apple TV? Да. А не Amazon? Не глядзі ўверх» таксама. Вось таму, канешне, гэта вельмі прышпільна. У меня ёсць подпіска на Apple TV, за якую я нічога не плачу. Вось зусім нічога, таму што так атрымалася, што першую подпіску на год мне бесплатно далі у 19-м годзе за тое, што я набыў сабе iPad. Потым пасля гэтага я набыў сабе, мне здаецца, AirPods прошныя, мне таксама далі далі за гэта подпіску далі? Мне далі 6 месяцаў подпіски, таму што яны тады ввялі вось гэты прасторавы гук, как ну, глядзець. Зразумеў. А пасля гэтага у мяне з'явіўся новы iPhone, мне снова далі год на год подпіску. Вось, і яна ўсё яшчэ не сцекла, яна вось зараз цікае, і я не ведаю, ці трэба мне яе неяк падаўжаць, таму што я не тое, Калі каб ты нічога глядзіш, то якая розніца? Я паглядзеў мне здаецца, я там усё паглядзеў з таго, што мяне цікавіла. Там вельмі шмат таго, што мяне не цікавіць. А калі вам трэба подпіска на Apple TV на 3 месяца, калі я не памыляюсь, то можете подпісацца на беларускамоўных стрымераў. Так. Вось. Так, яны запартнёрыліся ў гэтым плане, яны красаўчыкі, прыгажуні. Інвайцікі раздаюць. Што яшчэ? Яшчэ у нас выйшаў Black Myth Wukong. Слухай, Гэта гульня, якая наколькі прадалася моцна за некалькі дзён тыражом больш чым 10 мільёнаў копій. І ў яе 2 мільёна онлайна, за да. 3 мільёны уже уже. Уже окей. Усё, што я пра яе ведаю, я ведаю, што гэта нейкі souls-like пра Гэта не караля souls-like. абезьянаў. Гэта не souls-like. Ну, усе Гэта пішуць, што экшн РПГ. Усе пішуць, што гэта souls-like. Слухай, дядька, ці можна назваць соус-лайкам аднакнопачную баёўку? Не. А што можна назваць соус-лайкам? Давай так. Dark Souls. Ну, окей. Не, я не гуляў, я не ведаю. Ну, тыпу, я не буду казаць, што не, гэта гаўно, гэта не тое, але, як мне паказалася, баёўка вельмі падобная, ну, мяне зараз гаўном палюць, але яна вельмі падобная да God of War. Вось. Так, там есть Магчыма. розныя Я, честно стойкі. кажучы, я нават і вот паколькі Там я, няма ніякага out of імпакту, context, дядька, да. там няма ніякага імпакту у гэтай баёўцы, і гэта, ну, яно всё выглядае так неяк дзіўна, што нейкая маўпачка з гэтай палачкай забівае, блядь, трохпавярховага монстра і гэтак далей, гэтак далей. Але суть не ў гэтым. Ёй там уже поставілі 10 з 10, гэта гульня года і гэтак далей. Я думаю, бля, ну Была такая дрэнны прышпільная, мабыць, памятаеш, кампанія Hallmark, якая рабіла сямейныя такія. Тэлефільмы гэта на той момант клікалася, калі у цябе там фільм размежаваны на чатыры частцы, ён як серыял. Вось яны, напрыклад, зарабілі «Десятое королевство», якое мне вельмі моцна падабаецца, і яны же так же сама рабілі, Холмарк рабілі пра караля малпаў фільм, ён вельмі шмат. На чатырох касетах ішоў у свой момант, і ён вельмі прышпільны, я вось вам раю яго Каб паглядзець. ты разумеў, што гэта за гісторыя ўвогуле. Гэта гісторыя напісаная по раману «Падарожжа на захад». Гэта адзін з чатырох культавых раманаў у Китае. Усяго іх ну, і чатыры. Вось якраз такі фільм Холмарка, ён пра чувака, які даследуе гэты аповед. Так? Да, ён тыпу ён як кітаіст, зеіст, я не ведаю, як это клічецца, і вось ён прыязджае ў Кітай і я вельмі кепска памятаю, але ў выніку ён знаёміцца з багіняй нейкай, якая яго знаёміць з каралём малпаў. Ну вось там прыкладна по самому роману, я опіс чытаў, я не чытаў сам роман, бо гэта, ну, гэта вельмі Не ведаю складана. кітайскую мову. Гэта па-першае. Ну вось гэта роман пра падарожжа монаха, калі я не памыляюся, па шелковый путь. Шоўкавы шлях. Шелковый шлях, ось, у Індыю. Але, ну, тыпу роман пра яго, але ў большасці распавядаецца пра караля малпаў. Вось, і цікава, што ў іх ёсць роман, які называется «Нататкі пра воднае ўзбярэжжа». Ось такой, вось такая назва. І самае цікавае, што гэты роман, ён пра групу разбойнікаў, якія паўсталі супраць дзяржавы за тое, што яны карупцыянеры, і яны сталі нацыянальнымі лідарамі. Вось, тыпу я такі: ну так, у Китае такое не зробіць. Вось у чым прышпіл самого гэтага Хочу параіць ім паглядзець Вінні-Пуха. Яны, як усе кажуць, нагнулі сучасную індустрыю. Тыпу, бля, ну просто людзі стаміліся ад гэтай я не супраць ніякай інклюзіўнасці, я не супраць ЛГБТ кам'юніці у гульнях. Галоўнае, каб было цікава. Галоўнае, каб гэта было к месту і гэта як было да, цікава, тыпу так. Мне галоўнае, каб мне было цікава, ўсё. Як у апошнім, ось я сёння размаўляў з аднім з нашых удзельнікаў элітарнай суполкі, ось пра Rainbow Six Siege. Siege. Так, там дадалі новага аператыўніка, калясачніка, інваліда, ось, які кіруе двумя роботамі. Гэта жанчына. Каб ты разумеў, як ён мне пісаў, што спачатку гэта ствараўся, сама гульня стваралася як палігон для трэніровак ну, сучасных байцоў. Вось, ну і тыпу сярод гэтых падраздзелаў не тое што жанчын няма, ну там інвалідам дакладна няма месца. Людзям з абмежаванымі магчымасцямі, калі Ой, ласачка. Ну, прабачце. Ну вось, і у Black Myth Wukong гэтага няма, нічога з гэтага няма. Окей, мне здаецца, шмат крытыкі ў іх бок зараз Вельмі льецца. шмат крытыкі, але ведаеш, гэта такая мне крытыка нагадвае дзіўная. Мне нагадвае гэта выйсце Kingdom Come Deliverance, якія крычаць, што няма геяў і няма цемнаскурых у Багемі, Багеме, да, 15 стагоддзя. Вось я такі: ну Дядька, да, ну слухай, да. Каб ты разумеў, адно з выданняў, якое публікуе ўвесь час гэтыя водгукі, яны паставілі 6 з 10. І як прыкладна выглядае гэтая нататка? Гэта тыпу: вось тут вельмі добрая графіка, але распрацоўнікі сексіст. Вось тут вельмі добрая баёўка, але я хочу нагадаць, што распрацоўнікі сексісты. І прычым яны адсылаюцца на артыкулы IGN, які там выходзіў паўгады таму, аб тым, што вось паглядзіце, што казалі гэтыя распрацоўшчыкі, і пры гэтым людзі ўжо мільён раз пацвердзілі, што вы неправільна гэта перакладаеце. У кітайскім, типа, у кітайскай мове гэта перакладаецца не так, типа уся суть гэтага не ў тым, аб чым вы падумалі, тыпу тут няма ніякага сексізму. Але ўсё равно яны ссылаюцца на гэтыя артыкулы IGN і гэтак далей. І я спадзяюся, што ім вельмі спадабаецца новы асасін. Вось што хутчэй за ўсё і будзе, бо такая цікавая навіна праскачыла, што калі Ubisoft запрасіла сваіх ну, журналістаў паглядзець новага асасіна, ведаеш, куды яны іх павялі? У Диснейленд, блядь. Набыўшы ім білеты VIP персон. І там яны столькі грошай прамарнавалі на гэта, каб потом сказать, типа, ну вось вам 10 хвілін 10 хвілін, геймплею Асасіна, давайте вы нічога дрэннага не будете Як, пісаць. Каб ты разумеў, один білет каштуе ну, у Диснейленд VIP білет 5000 даляраў. Нихуя. Так. Окей. Даволі нагадвае сітуацыю насамрэч з гульнёй Avowed ад распрацоўшчыкаў Pillars of Eternity. А ты ж пагуляў зараз Pillars of Eternity? Слухай, Мы зараз табой паразмаўляем. Такая вельмі дзіўная рэч. Да, кароч, фішка ў тым, што усе чакалі ад гэтага Скайрыму, яны выпусцілі 20 хвілін геймплею, і атрымліваецца, што гэта не Скайрым. Гэта хутчэй вось гэтая ж студыя выпускала ў духе Fallout. Fallout New Vegas. Не, ну, так, але яны За Outer World. Да, за Outer Worlds выпускалі, і гэта як бы за Outer Worlds з мечом і магіяй атрымліваецца. Я не ведаю, Avowed я чакаю. Мне цікава Я пагуляць яго. чакаю стрымана вельмі, таму што мне падабаецца сусвет Pillars of Eternity. Я вось зараз з задавальненнем крыху пагуліваю другую частку. Не сказаць, што я прям задрочу, мне там нагуляну яе, мабыць, там якіх гадзін 10. Я вельмі, вельмі, вельмі павольна ў яе. Цудоўна, у меня за 3 тыдні нагульна е гадзіны 4. Окей, не закаціла? Каціла. Вкаціла? Каціла. Ты ў першы Pillars of Eternity Другую. гуляў? У другую, окей. Ты насамрэч абраў самы лепшы шлях, таму што я спадзяюся, ты перад гэтым просто паглядзеў які-небудзь ролик на Ютубе про тое, што адбывалася у першай частцы. Вось. Таму што ў першай частцы, канешне, яны вельмі моцна перабаршчылі з колькасцю тэкста, таму што гэта хутчэй інтэрактыўная кніга нібыта, чым У мяне няма з гэтым ніякіх праблем, разумееш? У вельмі шмат у каго ёсць такія праблемы. Вось. Окей, і як табе? Я просто сам у яе зараз ты Дзядзька, праблема ў чым? Наколькі Глядзі. далёка ты зайшоў? Ты першыя 4 гадзіны, мне здаецца, ты яшчэ ў першым горадзе, то бок ты Я толькі прыйшоў у першы ты ўжо атрамантаваў карабель свой Не. ці? Окей. Не. Гульня Я тыпу вельмі не Ты яшчэ спяшаючыся. туторыал праходзіш, атрымліваецца. Ну так. Да, Бо окей. ну, дзядзька, глядзі, па-першае, у меня праца. Вось. Я разумею. Па-другое, я такі зайшоў у Pillars of Eternity, я прайшоў першы лёг, вось гэты, які под вадаспадам. Ну, вось, я яго прайшоў, я з яго выходжу, мяне просто з гульні выкінула. Я такі: цудоўна. Цікава, там Я зноў заходжу ў гульню, і ў мяне маё зберажэнне пачатку гэтага лёха. Хочаш паспрабаваць? Гэта Это вось тое, што я п'ю мае Бля, лекі. я не памру, не? Не. Я столькі лек тваіх сёння выпіў. Просто Я нешта хруснула. Каб ты разумеў, я заліў гэта спрайтам. Спрайт, так. Да. Просто каб хоць крышачку не адчуваць гэты сраны смак. Грыф. Ёсць адчуванне, нібыта ты п'еш алкаголь? Не. Не, а вось у мяне У чамусьці мяне ёсць адчуванне просто грейпфруту. Ну, гэта магчыма, таму што спрайт, ён же там лімон. За 3 тыдні гэта першая газіроўка, якую я папіў. Ад аднаго глытка нічога не будзе. Ну вось, карацей, я выйшаў з гульні, я такі: трэба нешта паглядзець, і ў той момант выйшла рэмейк першай «Мафіі». Блин, я не з'яўляюся просто аўдыторыя «Мафіі». Слухай, я такі: бля, Мне прикольно. Але я дайшоў до гэтага таго самага гонкі на гэтых, я не ведаю, гэта пекельныя калесніцы нейкія, імі немагчыма кіраваць, асабліва на геймпадзе. У меня геймпад чуть не палецеў, амаль не палецеў у тэлевізор. Я такі: добра, выдаляю. Гульня цудоўна, рэмейк цудоўны выйшаў, бо, ну, там як я зразумеў, там пакадрава ўсё зроблена. Вось, і я такі: так, трэба яшчэ ў нешта пагуляць, і я спампаваў сабе Lies of P. О, окей, да, і усе кажуць, што хардкорнасці вельмі зашмат. Ну, я б не сказаў, я просто Але ж у цябе кепска з соулслайкамі, з Dark Soulsамі. Мне не падабаецца, калі гульня мяне вымушае нешта правазмагаць. Я заходжу адпачыць. Я прыйшоў да таго, што адзінае, ва што я зараз годзін гуляць, гэта якоесьці умоўна інтэрактыўнае кіно, вось накшталт Life is Strange, накшталт Heavy Rain і гэтак далей. То бок я з большым задавальненнем на дадзены момант гляджу кінцо, але пры гэтым я ўсё роўна не хочу набываць пятую плойку. Вось у мяне. У мяне на працы зараз стаіць пятая плойка, у мяне на працы зараз стаіць Steam Deck, і на гэты Steam Deck можна вельмі, вельмі лёгка тое ж самае, як на PS Portal, трансляваць тое, што адбываецца. Я час ад часу беру і я крышачку зусім пагуліваю у Майлз Моралес. Не праз тое, што ён мне падабаецца, а праз тое, што вось літаральна аднакнопачная баёўка. Гумавы геймплей. Да. І у мяне адчуванне ад гэтай гульні, нібыта я просто паглядзеў якогасьці там не, ну, Доктор Стрэндж добра. Доктор Стрэндж нашмат больш добры нібыта, чым гэтая гульня. Доктор Стрэндж у мульцісусвеце вар'яцтва, то бок другая частка у доктора Стрэнджа, яна не благая, але пры гэтым да першай частцы яна вельмі не дацягвае. Вось таму То так. Да. Я яшчэ стрымана чакаю вось вяртання Даўні малодшага ў ролі доктора Дума. Мне здаецца, я пагляджу і пагляджу Слухай, гэта ў VR. Дисней провел уже трансляцию своих новых проектов. Курва матка боска. Акаліт. Акаліт. Дарэчы, пра акаліт, я не ведаю, мы так скочым з навіны на навіну. Да, нормально. Мы яшчэ з Black Myth'ом не до конца разобраліся. Карацей, возмутиліся выданні, якія абвінавачвалі распрацоўнікаў Black Myth у сексізме. Вось адна з журналістак нават заблакавала свае ўсе соцсеткі. Яе схавалі, па-першае, ну, не гэтую, другую журналістка, якая напісала вось гэты водгук аб тым, што там все добра, але распрацоўнікі сексісты, выдалілі узгадванне аўтара гэтага артыкула, кабы яе не зацкавалі. Вось цкаваць іншых мы можам, а нас, блядь, не цкавайце. Вось, а что яшчэ? Нам і за гэта прыляціць, скажуць, што мы сексісты. Я не сексіст, просто не трэба Я гэтую хуйню піхаць у кожны Я выступаю проект. за тое, што рабіце што заўгодна, абы было цікава геймерам. Я плачу за гэта свае Але ж сучасныя геймеры гэтым не цікава. Я разумею, але я сам Але за хто гэта гэты плачу сучасныя свае геймеры? асабістыя грошы, і я хочу за сваеныя асабістыя грошы атрымліваць цікавы сюжэт, цікавы геймплей і гэтак далей, і гэтак далей. Калі умоўна я набываю там, чаму няма ніякіх, блядь, пытанняў там, не ведаю, да Супер Марыо Одиссе? Чаму няма ніякіх пытанняў там, магчыма, ёсць нейкія сексісцкія пытанні да, не ведаю, Легенды о Зельдзе, аб тым, што Лінк заўжды ратуе Зельду і Зельда заўжды ў небяспецы? Вось. Дядька, ёсць такі вельмі просты прыклад, ну, з апошняга, што я магу вспомніць, гэта две гульні, якія на дадзены момант яшчэ не выйшлі, яны ў беце. Гэта две гульні, якія з'яўляюцца шутарамі каманднымі. Ну, одна ад Valve, гэта Deadlock, а другая, я не памятаю, бля, слухай, распрацоўшчык, а хто ў іх распрацоўшчык? Firewalk Studio. Окей, гэта не ты Firewatch рабілі? Не. Окей, пераблытаў. Напэўна, не ведаю. Не, ну, Карацей, гэта гульня ад Sony, гэта Конкорд, які нікому ввогуле не цікавы. У яго онлайн на дадзены момант менш за 1000, у той жа момант, калі у Дэдлока, тыпу, ну, на дадзены момант у яго онлайн каля 30 тысяч, гульня в бэце. Вось, ну, тыпу, розніцу адчуваеце? Ну, калі б не быў шутер, я б, мабыць, і паспрабаваў. Ну, просто вось Конкорд, я гэта да чаго, што ён весь такі інклюзіўны, ён весь такі прагрэсіўны, весь такі для сучасных геймераў. У той момант, калі выйшаў Габен, такі: «Мы зрабілі вам шутер, вось, трымайце, але нікому не паказвайце». Да. І Кожны другі стрым у тыктоку гэта і шутер, бля. Не, там же быў праеб з тым, што яны падпісалі NDA з усімі, акрамя чувака, як мне здаецца, з The Verge. Яны не падпісалі NDA, не было Яны падпісалі NDA. Ніякога NDA. А, Каб окей, ты разумеў, ты просто, калі запускаеш гульню, у цябе з'яўляецца плашка: гэтая гульня знаходіцца ў бэце, калі ласка, не распространяйте матэрыялы, бо ўсё можа змяніцца. Гэта было не І ты можаш юрыдычна, да. націснуць «Окей». Ну, а можаш націснуць «не», і цябе пусціць у гульню, да? Так, і ведаеш, як гэты журналіст з The Verge апраўдаўся? Ён казаў: «Калі вылезла гэтая плашка, я нажаў, націснуў escape». Там ёсць ок, ці ты можаш націснуць escape, і яна знікне, і ты можаш гуляць гульню. Вось, і але Valve гэта чамусьці вельмі не спадабалася, яны заблакавалі яго і заблакавалі ўсіх яго сяброў, якія былі з ім у ціме. Глядзі, калі казаць з кропкі зору журналістыцы, гэта толькі маё асабістае меркаванне. Магчыма, я ведаю, што сярод нашых слухачэй, нават элітарных слухачэй, існуюць людзі, якія працуюць журналістамі. Ох, ведаем мы аднаго такога, ён, дарэчы, падкаст недавно запусціў. Да, дарэчы, паслухайце, заставім спасылку ўнізе. Так. Журналісты, яны працуюць на асвячэнне нейкіх падзей, і калі у цябе ёсць магчымасць з'ехаць з Індзіі і нешта распавесці тое, што можа зарабіць табе трафіку, імя і гэтак далей, хутчэй за ўсё ты гэта зробіш. Гэта з адной кропкі зору, з кропкі зору журналіста. З кропкі зору звычайнага чалавека, калі б я быў, напрыклад, на гэтым месцы і да мяне падышлі і сказалі: Ну, але ж «Чувак, няма ніякага Індзіі, дзядзька. Я разумею, але калі б да мяне падышлі просто вось умоўна там, не ведаю, распрацоўшчык гэтага і сказаў: «Чувак, гэта бэка, мы не хотим, как геймплей і нейкія ўражанні зліліся ў сеціва до таго моманту, як мы адпаліруем гульню», 99,9% я б сказаў: «Окей, без праблем, я пачакаю, калі вы дадзіце дазвол і вы вырашыце, што гэта трэба ўжо паказваць, мы можем з вами нанова сустрэцца, І ты я ў сядзіш яе такі, пагуляю», і ўсё, чакаеш да. гэта, і пры гэтым кожны другі стрым у тыктоку гэта по гэтай гульне. Ну да. Ты такі: пу мне нельга нічога казаць, Ну я да, нават тут не ведаю, што там, мне нічога ніхто не вельмі паказваў. вельмі складаная сітуацыя насамрэч. Я не ведаю, ну гэта дзіўна крыху было. Да. Але ну і там тыпу сам артыкул, нічога такога і не было напісана. Там чувак такі: «Ну, гэта помесь Доты, гэта помесь Овервотча, гэта помесь Team Фортресса». І ў той час як іншыя людзі такія: «Не, там нічога агульнага няма», а ты глядзіш такі: «Ну, гэта камандны шутер». Вельмі дзіўнае адчуванне, таму што мяне вельмі моцна хістае, нібыта я выпіў алкаголю і стан цалкам п'яны. Пиздец, я не ведаю, як я буду выглядаць на гэтым падкасці. Я паспрабую гэта не заплюшчваць вочы просто і не заснуць. Спадзяемся, выкшталцоўна. Спадзяемся. Ну, так вось, што у нас Gamescom яшчэ, у нас чувак, Gamescom прайшоў. У нас ну, як прайшоў, ён да сіх ідзе, калі я не памыляюся. Першы дзень з Gamescom, мне здаецца, самыя галоўныя анонсы, Ну, якія былі. яны для тых, хто не разумее, магчыма, такія ёсць, як працуе Gamescom. Ідзе Opening Night Light Show. Гэта шоу, на якім паказваюць усе гульні, якія будуць прадстаўлены, ну, тыпу, якія будуць выходзіць, новыя трэйлеры, гэтак далей, гэтак далей. І ўсе астатнія дні самого Gamescom вы можете гэтыя гульні пашчупаць. Пашчупаць. Вось. І вось людзі усякае там нашчупалі. Я здзівіўся, я не ведаю, чаму нам напісалі, што гэта не вельмі та і чакана, ну, не чакана. З'явіўся тизер трейлера, там нічога не зразумела, там бачна толькі маска гэтага дзядзькі з Borderlands. Borderlands 4. Вось, анансавалі, ёсць тизер Але трейлер калі не чацвёртай памыляюся, Барды. Яе ж анансавалі даволі даўно, але зараз показалі просто вось гэты Тизер, так. А Да, я просто забыў про гэтую тизер-трейлер. навіну. Окей. Вось. Датычна Барды, выйшаў уже фільм по Бардзе. Міма. Там дзядзька Нават не чуў, Не, блядь. ты, ну, гэта нешта кшталту Морбіуса. Окей. Каб ты разумеў, і гэты, як яго, самы сраты рэжысёр, які здымаў Уве Болл. Bloodborne. Так, Уве Болл у твиттары такі: Скокі вы на яго патрацілі?» Ну, тыпу, ён нават і адрэагіраваў. Там сколькі, 120 мільёнаў даляраў на яго патрацілі, змарнавалі. Ну, гэта Змарнавалі, натуральна, гэта марнаванне грошай. Там усё дрэнна, пачынаючы ад дыялогаў, скончваючы касцюмамі, скончваючы спецэфектамі. Ну, гэта масакра. Окей. А самае дзіўна, што я яго чакаў, я такі: «Бля». А Fallout? Fallout цудоўны. Як Просто ну, калі як серыял, гэта нешта на ўзроўні калі The Last of Us. параўноўваць просто гэта, тыпу, Барду і Fallout, гэта, блядь, непараўнальна, дзядзька. Окей. Я просто яшчэ ўсё яшчэ не глядзеў Fallout, просто што ніхуя не гэта. Анансавалі новы Dying Light, вось, спин-офф, он Так. лічыцца Dead Beast. Як табе Dying Light? Ты гуляў хоць адзін? Я ніколі ў жыцці не гуляў Dying Light. Усё, што датычыцца зомбакоў, вось усяго гэтага, адразу міма. Я ведаю, што гэта кааператыўная гульня, у якую Не, ну не абавязкова. Не абавязкова, але тыпу, каб адчуваць цалкам увесь прышпіл, трэба гуляць разам. Ну вось я не ведаю. У Dying Light гуляць не збіраюсь. Мяне больш бы за ўсё зацікавіла гэта Lost Records ад стваральнікаў Life is Bloom and Strange. Rage, так, таксама. Вось, ну, тыпу, не нікому не сакрэт, што я даволі вялікі не той каб фанат, аматар Life is Strange, але за серыяй я следжу, я гуляў ва ўсе гульні, акрамя адной, і, магчыма, я і у яе пагуляю, у другую Life is Strange, якая пра двух хлапцоў. Вось, але, ну, тыпу, там пра А яна хіба не пра Хлою і яе подругу? Не, гэта першая. Не, першая А, ты пра маеш, Макс. ты маеш на ўвазе Before the Storm. Так. Вось, дарэчы, Before the Storm насамрэч не такая кепская, калі табе падабаецца першы Life is Strange, каб пашырыць сусвет і гэтак далей, і гэтак далей. Але, ну, канешне, улічваючы тое, што другая гульня, то першая гульня Life is Strange пачынаецца з таго, што Рэйчел Эмбер знікла, ну, тыпу, ты ўжо ведаеш, што хто што яе яна знікла і да, хто хто яе забіў, ты ведаеш усе гэгі, і ты, тыпу, ты даволі бачыш вось усе гэтыя рэчы. Вось я магу параіць роўна на один раз True Colors Life is Strange. Вось літаральна роўна один раз, не болей. Але я не магу сказаць, што яна кепская ці нешта накшталт таго. Гэта вось, ведаеш, як паглядзець один сезон серыялу, які, ведаеш, вось 7 з 10. Другі раз ты яго пераглядваць не будзеш, але один раз пагуляць можна. Вось у мяне ўсё яшчэ вялікія надзеі, ну як, такі вялікія стрыманыя надзеі на працяг Life is Strange, таму што анансавалі же з Хлой і Максін. Я не ведаю, мне Вось гэта мае адчуванні. Я таксама, я, блядь, не ведаю, таму што апошнім часам Don't Nod, у іх рэальна прышпільныя канцэпты, у іх рэальна прышпільныя сюжэты, у іх вельмі шмат вось усёй гэтай эджы хуйні з максімальна вось гэтай штукай, якая тыпу інклюзіўная, гэтак далей, гэтак Ну але далей. ж яна і выглядае уместна. Да, у іх плане она выглядае уместна. Кароч, я ў любым выпадку пагуляю і ў Lost Records, і я ў любым выпадку пагуляю і ў новы Life is Strange, нават калі ён будзе там, тут тыпу не будзе ўваходзіць у геймпас і ён Я будзе не за будзе грошы. ўваходзіць у геймпас. Але мяне першы гэтая палітыка, эпізод блядь. Першы эпізод Last Records выйдзе 18 лютага 25 года, іншы 18 сакавіка. Якога хуя вы да сіх, блядь, дробіце гульні на эпізод? Можна мне, калі ласачка, вось так вось 15 гадзін геймплея за пар? Не, Каб я яны вось табе сеў- будуць прадаваць па 3 гадзіны па кошце, блядь, гульні. Не, ну не, яны ж там каштуюць тыпу, блядь, по 3,99 ці колькі. Ты думаеш, яны будуць каштаваць, новая гульня, па 3,99? Не, але, ну, там я б Мне падаецца, яна да десяткі ізі. Магчыма, я пачакаю, пакуль з'явіцца ў геймпасе. Мне падаецца, яно не з'явіцца. Ну, з'явіўся першы Life is Strange, другі Life is Strange, True Colors з'явіўся. Рано ці позна яно з'явіцца ў геймпасе. Ну слухай, чакаць год, злавіць усе спойлеры. Зноў такі цалкам не та гульня. Я зараз не заходжу ў інтэрнэт. Вось зусім. Гэта зараз, дзядзька, а яна-то выходзіць не зараз. Ну, я думаю, што до 25 года ўсё роўна, тыпу, новых пастоў ад мяне не чакайце. Я сижу, займаюся напісаннем нейкіх тэкстаў наперад, я пішу нейкія відэа-эсэ, які был бы прышпільна там запісаць тым же самым Вожыкам і гэтак далей, і гэтак далей. Але зараз максімальна не час. Я думаю, што прыйдзе пэўны момант, мы максімальна ёбнем з усёй зброі у гэтым плане, і мы бы там, я не ведаю, у нас з тобой будзе там месяц, калі мы з тобой цалкам працуем над відэа, паўнавартаснымі відэа, і я вось да гэтага рыхтуюся, таму што там у мяне ёсць, я табе пасля падкасту дам прачытаць одну тэму пра панелькі. Вось чаму ўсе ненавідзяць панелькі і што такое траўма праз панелькі, чаму мы ў гэтым бачым столькі рамантызму. Вось Ты што ведаў, што асяроддзе, у якім ты жывеш, выклікае ў цябе стрэс? Чаму? Таму што вялікія гарады, па-першае, ты выходзіш на вуліцу. Вільня — вялікі горад. Ну, бля, давай. Ну ладно, я ў Я пасля Лоеву, блядь. Я ў месцы жыву, дзе вельмі шмат народу, да. Мне нават сабак стрэсуе вельмі моцна, Ну, калі мы вось. выходзім на вуліцу, да. Тыпу, з-за незнаёмага асяроддзя. Калі ты пераязджаеш вялікі горад, у цябе стрэс нават з тым, что ты не можаш знайсці сметнік. Вось ты такі тыпу: і куды мне гэта ўсё выкідаць? І ты пачынаеш стрэсаваць. Гарады робяць нас вар'ятамі. Пераязджайце на хутары. Да, я вось вельмі шмат я думаю пра прыклад Рудзя. Вось ён там нешта крышу робіць, там антэну ставіць, каб яго нармальны інтэрнэт быў. Я такім хочу, я памідоркі хочу расціць, вот гэта вось самая тэма. Ён вуконах пампаваў тыдзень. Окей. Трэйлер кааператыўнага экшена No More Room in Hell 2, і мяне вельмі Як табе першы No More Room in Hell? Вось што гэта? Я не ведаю. Але, слухай, ну, выглядае бадзёра ён. Да. Path of Exile 2. Першы Path of Exile разросся да такой махіны, што калі ты яго спрабуеш запусціць, ты такі: «Вау! Як увогуле гэта прайсці?» Ты бачыў просто там вось гэтай галіны прапампоўкі талентаў, гэта просто тупо. Слухай, я калі ў гэта гуляў, мяне гэта не вельмі спужала, таму што, напрыклад, я памятаю, той же самы быў, калі, можа, хто памятае, таксама гульня Skyforge. І там таксама сапсавалі цалкам. Так, з дапаўненнем новыя багі. Вось з'явіліся новыя багі. І там таксама была вельмі вялікая галіна талентаў. Вось там зразумела, што, слухай, яно цябе пужае, пакуль ты не зразумееш, што табе просто трэба адкрыць нейкі гайд і по гэтаму гайду все зрабіць. Усё. Ну, тыпу, калі ты не задрот, які сам у гэтыя ўсе гайды выдумляе, мне падаецца, што табе по барабану. Вось ты просто открываешь і сам усё расстаўляеш. Вось табе жывы прыклад, як гэта патрэбна, як гэта павінна выглядаць, ты ўжо сам тыцаеш, і ўсё. Вось, так што мне падаецца, яна пугае, ведаеш, не так страшны чорт, як яго малююць. Ну так. Вось. Дакладна. Вархаммер 40 тысяч. Да. Лямба, скажите мне, что грошы ад гэтай гульні не пойдуць у Россию, бо выглядае гэтая гульня вельмі сакавіта. Я думаю, што яны пойдуць у Россию. Так, дзядзька, мяне напружвае тое, што у кампаніі, якая яе разрабляе, гэта Siberia Interactive, у іх да сіх працуе офіс у Санкт-Петербургу. І я думаў: ну, можа, ён зачынены, можа, там усё. Не, Ты не, заходзіш не, на афіцыйную сторонку, і ты бачыш тое, што тыпу мы кампанія, якая разрабляе там ОС і всякое такое. Я думаю: можа, гэта не тая кампанія. Я просто скролю уніз, і я бачу нашыя проекты: Warhammer 40 тысяч Space Marine 2. Такі: бля. Да, і, дарэчы, яны рабілі адаптацыю Ведзьмара для На Nintendo Switch, Так, да. я ведаю. Нешта цалкам немагчымае чувакі зрабілі насамрэч. Што яшчэ? Dune Dune Awakening. Awakening. Показалі геймплейны трейлер. Да. Яна выглядае, як па мне, Як як Conan Exile. Яна выглядае як Дуна. Насамрэч, у мяне ёсць невялічкія такія флешбекі не ў плане жанру, а ў плане просто стылістычным. Ёсць такая гульня Кеншы. Магчыма, ты ведаеш. Так. Вось ёсць нешта вось такое ад Кеншы. А мне падаецца, яна не будет настолькі глыбокай. Не, конечно, она не будзе не настолькі хардкорнай, гэтак далей, гэтак далей. З выдмай самыя стрыманыя чаканні, якія толькі ёсць. Не, ну гэта выжывач, чарговы survival. Да, таму што рэліз чакаецца ў пачатку 2025 года, я не ведаю, нахуй яно мне трэба, калі Будзе існуе перанос. No Man's Sky. Навошта ўвогуле іншыя гульні, калі існуе No Man's Sky? Ну так. І Mario Odyssey. І Zelda Breath of the Wild. Усё, што вам павінна трэба ж ведаць ад жыцця. Што яшчэ показалі? Стваральнікі Little Nightmare першай, другой часткі показалі сваю новую кооп гульню Rainmal. Гэта гульня пра прыгоды брата ды сестры. Выглядае па стылістыке вельмі падобна на Little Nightmare. І яшчэ ёсць На Limbo. крышачку ад Brothers: A Tale of Two Sons. А. Таксама, таму што там даволі падобная логіка. Я вось толькі не до конца зразумеў, ці ёсць там кааператыўны рэжым, калі ты вось, да, вось у гэтым плане. І калі вось зараз будзе невялічкі спойлер, калі вы не гулялі ў Brothers: A Tale of Two Sons, вырубайце падкаст. Яна, мне здаецца, ёсць у геймпасе. Пампуйце і з задавальненнем гуляйце, яна вельмі кароткая і вельмі крутая. Зараз будзе спойлер. Там просто есть момант, что ты, атрымліваецца, ты адным сцікам кіруеш адным братом, другім сцікам кіруеш іншым братом, і напрыканцы ты свайго мёртвага брата ташчыш вось гэтым сцікам скончыць гульню. Такі вельмі, вельмі, вельмі сумны момант. Сумна. Я спадзяюся, што вось яно насамрэч так і будзе. Вось мабільная гульня по гульням у кальмара. Я думаю, За тут подписку на Netflix. Да, я думаю, что можна адразу гэта скіпаць, і ўсё, давайте, да відзення. Мы больш ніколі не будзем памятаць про тое, што гульні выходзяць на Нетфліксе. Яшчэ одно, что Little Nightmare анансавалі таксама трэцюю частку Little Nightmare. Але гэта ўжо не старыя распрацоўшчыкі, яна будзе адных распрацоўшчыкаў Supermassive Games. Гэта тыя, якія распрацоўвалі, калі памятаеш, візуальны хорар The Dark History ці не, нешта, The Dark Pictures Anthology. Вось я не ведаю, што табе яшчэ з іх можна. Яны рабілі гульню по Доктору Хто. Цудоўна, цудоўна. І чамусьці у іх заяўлена, што яны рабілі другі Little Nightmare. Цікава. Ну так, яшчэ Хоёверс. Уяві і хуяві. Хуёверс. А, яны разам рабілі. Да, яны анансавалі новую мабільную гачу, акрамя Хуяверс анансавалі новую мабільную гачу. Ну, яны ж паказалі гэты Xenoblade ЗЗЗЗ. А, да, дакладна. Яны просто яе показалі. Так, яны анансавалі выхад Геншын Імпакту на Xbox, але калі, блядь, яна з'явіцца на свіче? Я набываў свіч дзеля Геншын Імпакту, у мяне была плойка, я зайшоў у Геншын, пагуляў 2 гадзіны, выйшаў з яе, бо мне не цікава. Я такі: «Ну, на свіче дакладна буду гуляць». Не буду. Вось зусім не цікавіць. Я пагуляў і то, і другое зусім і такі: Не, дзякуй вялікі». Ну гэта гача, чаго ты Да. чакаў? Мне вось усё гэта, усе гэтыя рэчы. Кароч, трэці геймплейны трэйлер Monster Hunter Wilds. Яны ўсё Вось. кормяць гэтымі трэйлерамі. Да, па-першае, ёб твою мать, як прыгожа. Вось пацаны умеюць Ну, рабіць. гэта Капком, ну. Да, бо Капком умее рабіць сінематыкі, а асабліва вось у сусвеце Monster Hunter. Гэта, канешне, максімальна тыпу вау. Ты сабе набываў У Monster мяне Hunter? Так, World. Да, і вось ты некалькі тыдняў пагуляў, закінуў ужо ці не? Ну, дядька, я закінуў выключана таму, што у мяне няма часу гуляць, і ўсё. То бок, ну, калі у мяне зноў з'явіцца час, я зноў яе зайду і працягну далей гуляць. Бо, ну, гульня цікавая, баёўка цікавая, трэба ўсё гэта вось прывазмагаць. Бо гэта Сёмая цыва, рэліз адбудзецца 11 лютага. Там нейкі кошт на яе вар'яцкі. Я не глядзеў на кошт, я паглядзеў крышачку геймплей, і я такі: «А, гэта цыва». Гэта тая ж самая цыва з крыху Як больш заўсёды. Да, з крыху больш прапампаванай графікай, з крыху больш, ну, тыпу, гэта цыва. Калі вам падабаецца цыва, я думаю, что вам яна вкаціць. Была нейкая цыва пра космас, яна мне спадабалася. І яшчэ, памятаеш, была такая гульня у десятых, The Endless Space? Не. Не, я вось яе дакладна раю. Гэта таксама стратэгія? Да, гэта стратэгія, гэта стратэгія ў космасе, але яна настолькі моцна цябе засасывае, што вось я калі навучаўся ва універы, мне здаецца, што ў цывы трэба павучыцца крышачку таму, як ствараць вось гэтыя сусветы, таму што табе не толькі цікава гуляць у гульню, але яшчэ і вельмі цікавы наратыў. То бок цыва, яна ж, ну, гэта ж цыва. Ты, тыпу, ты пачынаеш як пяшчэрны чалавек, грубо кажучы, А прыходзіш потом да таго, Гандзі ядернай збройкі. Да, вось. І таму вельмі, вельмі цікава, што як табе гэта растлумачыць. Кароч, у цыве не зусім цікава, як для мяне, вывучаць сусвет, таму што гэта ўжо ўсё знаёмае і гэтак далей. Там ёсць ты же самы Гандзін, можа з'явіцца не там умоўны Ленін і гэтак далей, і гэтак далей. Левін. Мне вельмі спадабалася тое, што было за Endless Space, і мне здаецца, я пасля падкасту пагуглю, чым зараз займаецца гэтая студыя. Мабыць, у іх ёсць нешта прышпільнае, во што можна зараз пагуляць. Вось, абвясцілі дату рэлізу Індзіана Джонса. Гэта тое, што распрацоўваецца Майкрасофтам. Яно выходзіць Вельмі ўзбудзіліся тое, што яна будзе выходзіць яшчэ і на PlayStation 5. Да, яна выходзіць на PS, двух Xboxах і PS5, і на гэты конт Філ Спенсер адразу адказаў, што стратэгія выпуску сваіх гулень на іншых платформах прыносіць даволі нармальныя плады, то бок Ну, конечно. Пад падзел Xboxa ён зарабляе на гэтым, і Ну. мне здаецца, што Індзіана Джонс — гэта такі typical проект, які вельмі добра будзе сябе адчуваць на пятай плойке, у тым плане, што гэта першапачаткова кінцо. Вось. Но мы не ведаем дакладна, слухай, там вельмі добрыя Як мне відэаролікі. здаецца, гэта Але геймплей таксама? Гэта толькі маё меркаванне, але вось потому что я бачыў, ёбаные таблетки. Потому что я бачу, мне здавалася, что гэта нейкае кінцо, вось якраз у духе нейкага умоўнага Horizon. Не, мне падаецца, гэта ж больш просто былі відэаўстаўкі нейкія, тыпу. Ці наадварот, яны з'едуць з глузду, і гэта будзе Лара Крофт. Вось мне падаецца, што бліжэй да гэтага. Ну слухай, я размаўляў з людзьмі, якія гулялі ў Лару Крофт, і вельмі шмат хто кажа, што яно таго каштуе і што яна цікавая, і сюжэт цікавы, геймплей цікавы. Апошняя Тут якая? Я не памятаю, якая, мне якусь ралі, трэба просто у перапісцы паглядзець, які Там ёсць нешта, што сувязана з трохвугольнікамі? Не ведаю. Тады не тая. Вось, ну і што? Апошні анонс, які адбыўся, гэта анонс наступнай часткі «Мафія». Гульня атрымала назву The Old Country. Вось. Людзі, дарэчы, гэта будзе Сіцылія 1990 год, 1900-х гадоў. Так, не То бок будзе італьянскай да. агучкі. Да, то бок гэта сапраўдная мафія, не будзе італьянскай агучкі. Не будзе італьянскай Ой, агучкі. ну гэта будзе сіцылійская. О, таксама фры Сіцылія. Атрымліваем. Гэта будзе прадгісторыя дона Сальеры. Вось, калі хто Я не думаю, ты ведае, скажешь Карлеона. Не, гэта прадысторыя дона Сальеры. Калі хто не ведае, то гэта той самы дон, на якога вы працуеце ў першай «Мафіі». Дон. Дон. Вось, будзе паказана яго прадгісторыя, і мне цікава, як ён пераехаў да Нью-Йорку. Вось, бо Ну да, ведаеш, цікава. шлях не вельмі хуткі. Что мы з Пачакай, не, яшчэ Пітер Муліне паказаў сваю новую гульню. Ой, блядь, усё, что показывает Питер Мулинье, все адразу ідзе нахуй. Дзелі на два. На два, на 20, Ну, на дядька. 20 тысяч, блядь. Я хочу Слухай. нагадать, что яго была гульня Ну, про ты бачыў хлопчыка гэтую і гульню? Kinect. Які быў прадзапісам. Да. Гэта гульня Masters of Albion. Зноў Альбіон, що ён да гэтага Альбіону даебаўся? Намагаюцца звязацца з іншай планеты. Окей, гэта Spotify, все добра. Добра. Ну вось, яна мне вельмі нагадала, калі памятаеш, Black and White. Да. Вось. Да, было такое. Яна вельмі падобная, карацей, увесь геймплей: днём вы бог, які ўсім дапамагае, а вечарам вы абараняеце ад усякіх злодзеяў сваёй маёмасці. Вось, яшчэ геймплейны тызер Kingdom Come Deliverance 2, Да, які перанеслі. Я яшчэ Дарэчы, мы казалі ў мінулым падкасце, што да яго 100% не перанесуць. Ну, паелі гаўна. Да, як заўжды. Так. Не, слухай, ну з аднаго боку было чакана, тому што першы Kingdom Come пераносілі чатыры разы. Вось. Ну, у першага Kingdom Come не было такой падтрымкі фінансавай. Слухай, я не ўпэўнены, што Black Hole у стане зрабіць, у іх же даволі маленькая каманда. Мне здаецца, они там вельмі моцна кранчаць, і у іх уся вось гэтая хуйня з тым, што яны 24 на 7 сидят на офісе. Тое, што я зразумеў пра Black Hole за дадзены час, мне здаецца, што гэтыя людзі такія ж вар'яты, як у мяне з музыкай. Гэта вось цалкам нармальна, што чувакі пачынаюць дэмку, і праз там умоўна 300 гадзін тая дэмка, якая была першапачаткова, зусім не нагадвае тое, што было ў выніку. Вось мне вельмі цікава, во што гэта ўсё разаўецца. Я, як яшчэ і казаў, я да прайду абавязкова Kingdom Come сам. Я не буду глядзець ніякіх гайдаў на Ютубе, я не буду глядзець ніякай херні, якая ўвогуле адбываецца ў гэтай гульне. Я хочу адчуць гэты сюжэт. Гэта адна з першых гулень, дзе мне цікава выконваць сайд-квесты і гэтак далей, і гэтак далей. Але рэсурсы я пакуль знайсці не магу. Я буду максімальна намагацца прайсці першы Kingdom Come на максімум сваіх магчымасцяў, то бок я як мінімум закрою галоўны сюжэт, пабегаю, закрываю некаторыя сайд-квесты. Таму для мяне навіна пра тое, што яго перанеслі, яна даволі нармальная, честно кажучы. Ну, паспею. Да. Я спадзяюся, што я паспею просто прайсці крышачку сабе і просто далей рабіць нейкія рэчы, якія сувязаны ў мяне з Kingdom Come. Як мінімум мне там трэба схадзіць зараз пахаваць і памыцца, таму што я воняю, я не магу ноччу абносіць, блядь, усё, што магу. Я не магу ў хаце прыбрацца. Ну дык вось, ну, просто закінуў пра хату так мімаходам. А так, карацей, Gamescom, неяк вельмі шмат гульняў у кааператыве. Да, і вельмі шмат агульных гульняў. Мне вось не хапае нармальных сінглплеерных гульняў, мне не хапае нармальных сюжэтных гульняў, мне не хапае нейкіх вось гэтых, я не ведаю, слухай, у мяне была думка на тое, что, тыпу, у мяне лежыць зараз Nintendo Switch, які мне, ну, тыпу, збольшага нахер не патрэбны. Я вось думаю, можа, зараз акунуцца крышачку інды, паглядзець, што зараз адбываецца на сцэне індзі, таму што, ну, тыпу, ёсць же там выстрелы ў неба, як, напрыклад, там To the Moon, якая просто цалкам вау. Ёсць Shovel Knight, які таксама вау. Ёсць Какун. Какун. Какун, я не ведаю, што гэта. Какун. Окей. Просто ведай, гэта гульня, якая забрала інды года. Окей. Калі я не памыляюсь. Вось я хочу, честно кажучы, нешта такое, што-небудзь максімальна геймплейнае, не напражна, і пры гэтым, честно кажучы, хочу максімальна не хардкорная. Таму што я пагуляў Moonlighter, і уся вось гэтая тэма з тым, што ты ходзіш па лёхам і збіраеш розную херню, потым прадаеш у краме, потым гэта на новые і гэтак далей, і гэтак далей. Я памятаю, што я з вялікім задавальненнем калісьці праходзіў Транзістар, я праходзіў Бастыён, вось такія сапраўдныя інды гульні у той момант. Вось у новыя рэчы я не гуляў. Я вельмі, вельмі, вельмі моцна хачу зараз сесці і цалкам прысвяціць сабе. Вось мне зараз будзе больш-менш вольны тыдзень па вечарах, і я хочу паспрабаваць пагуляць у гэтым, тое, што ты праходзіў, там, дзе няма баёўкі, Disco Elysium. Disco Elysium, так. Вось я з вялікім задавальненнем бы прайшоў на дадзены момант Disco Elysium, але я не разумею просто, наколькі шмат мне трэба выстачаць на гэта часу і наколькі моцна мой псіхічны стан зараз дазваляе просто вы яе гуляць насамрэч. Таму што яна яшчэ, курва, і дэпрэсіўная. Ну Вось. не, слухай, А там мне залежыць ад таго, як ты сам себе павядзеш. Да, але ў мяне зараз такі стан, што Ну, тыпу, тады так, ты хутчэй за ўсё дэпрэсія. Ось гэта гульня, ось у якім стане ты туды прыйшоў, у такім стане ты адтуль і выйдзеш. Окей. Тыпу, яна можа цябе яшчэ больш загнабіць. Тады трэба, мне здаецца, пачакаць. Мяне гульня ачыўкай загнабіла, я такі: «Сука». Як была ачыўка ў Соуса, типа, гэта Dark Souls. Карацей, яшчэ показалі такую гармату, бомбу, петарду: Secret Level. Распавядай. Анімацыйная анталогія из 15 серый. А, гэта тое, што ты мне трэйлеркі. Ёб твою мать, я не Так. ведаю. Слухай, я могу сказаць, что чувакоў, походу, Amazon узяў у рабства, таму что, блядь, рабіць такія рэчы. Для тых, хто не разумее. Я спачатку падумаў, што гэта тыя ж самыя хлопцы, хто рабілі Аркейн для Лігі легенд. Не-не. Таму что по ўзроўню прадакшана, по ўзроўню спецэфектаў і гэтак далее, там просто, памятаеш, там пачынаецца, ідзе гэты чувак, і там на ім такія сінія плямы расцікаюцца. Я іду і я так Гэты момант з Вархаммером. Да, і я глядзеў яшчэ гэта на 4К маніторы у 4К тыпу з трутонам і HDR, гэта было максімальна Бля, я кайфова. дадому прыйду. Таму што яны дадалі гэтую функцыю ў YouTube, просто калі ты врубаеш 4К, і ты такі: «Вау». Стваральнікі «Любоў, смерць та роботы», да. Таму я на 100% упэўнены ў тым, што, канешне, апошнія сезоны гэтага серыяла яны былі добра. Яны добрыя, але не Апошнія, другі. Другі, да. Першы сезон быў ну прям мастацтвам на 100%, я яго Мне паглядзеў. падаецца, што людзі просто, ведаеш, яны чакалі чагосьці ну, як мне падаецца, можа, то я гаўнает, але другі сезон не кроплі, ну, тыпу, магчыма, крыху такі уступае першаму. Вось, бо тут зыграў эфект тое, што «Любоў, смерць ды роботы» зрабілі, ну, яны зрабілі «Чорная люстэрка», па-першае, але у анімацыі плюс-мінус, ну, тыпу, канцэпцыя тая ж самая, то бок кожная серыя — новая гісторыя, ніяк не сувязана і гэтак далей. Вось, і пасля першага сезону, нават пасля першай серыі першага сезону, калі ты памятаеш, гэта пра бойку монстраў было, ось, якая выглядае, ну, гэта я не ведаю, я на дадзены момант я чакаю VR, калі ён ка мне прыйдзе, і я перагляджу вось два сезоны «Любоў, каханне ды робот», ой, «Любоў, каханне ды робот», «Любоў, смерць ды роботы». Вось, я перагляджу у VR, гэта на велізарным экране. Вось ты сказаў, я цяпер таксама. А ёсць на беларуская она? Мне падаецца, першы эпізод быў толькі, я не памыляюсь. Окей. Я з задавальненнем пагляджу, але я табе адразу скажу: пампуй фільмы у 3D, таму што глядзець 3D у VR — гэта кайф. Ну, напэўна, не ведаю яшчэ. Ну так вось, для тых, хто не разумее, аб чым мы і чаму мы такія вау, вау, вау. Дарэчы, «Аркейн» ёсць на беларускай мове. Да, я ведаю. А, ну вось, гэта будзе анімацыйны, блядь, анталогія, анімацыйная анталогія з 15 серый по 15 розных гульнявых сусветах, то бок там пачынаючы ад «Пакмана», сканчваючы «Вархаммером» ды Dungeon Dragons. Вось, я вельмі чакаю, мне вельмі цікава, што ў них атрымаецца, бо візуальна трэйлер выглядае такі сок, гэта, ну вось, ты прям такі: «Вау, я хочу гэта зараз». Выйдзе ён, калі я не памыляюся, у канцы гэтага году. Слёзы пачынаюць ліцца. Не плакай. Не, мне просто простое, што хістаю вельмі моцна. Я прям трымаюся. А рэліз адбудзецца 10 снежня 24 года на Amazon Prime Video. Не, ну то добра, я з вялікім задавальненнем пагляджу, спадзяюся, што нехта з нашых хлапцоў, ці кавярня, ці мой родны гук, ці не там яшчэ іншыя людзі, якія займаюцца ў нас агучкай, накшталт гаваруна, што яны возьмуцца за гэта. А гаварун да агучыў Уэйна? А мне падаецца, так. Кайф, кайф. Тады планы на бліжэйшы тыдзень — гэта паглядзець «Любоў, смерць, робот». пераглядзець цалкам першы сезон Afterlife у агучцы Вожыка. Вожыка, да, таму што я не ведаю, магчыма, я не ведаю, ці Я усе серыялы адкладываю, каб паглядзець гэта ўсё ў VR. Да, сур'ёзна? Так, я зараз А я зараз усе серыялы адкладываю, каб паглядзець іх ці мой родны гук, ці у агучцы Вожыка. Ну, яны там час ад часу партнёрацца і гэтак далей, таму што ніякага дызрэспекта кавярні, і іх пераклад «Павука скрозь сусветы», ён вельмі, вельмі класны, але для мяне, конечно, топ-1 — гэта агучка майго роднага гука, таму што блядь, Вожык, які агучвае Пляму, гэта просто Гэта такі прышпіл. Гэта патрапленне просто у 10 з 10, мне здаецца. Мне здаецца, что гэта той момант, калі арыгінальная аўдыостужка смокча яны нам струкі. Скажуць, што яны нам грошы занеслі. Слухай, Барада нам VR занес. Барада нам занес VR, да. Ну як нам, мне. Да. Пакуль яшчэ не занес. Ну, ён там недзе у шляху. Да. Вось, аб чым, што я хацеў сказаць такое, я забыл. Слухай, А, да, мне Дам табе параду, чувак. О, вось, у AR існуе вось гэты AR sickness, як гэта клічуць, тое, што цябе ванітуе. Я табе катэгарычна не раю. Я просто ў першы раз я глядзеў, калі ён ко мне прыехаў, я паглядзеў цалкам першага «Доктара Стрэнджа» у 3дэхе, і пасля гэтага мяне пачало дысанансіць, таму што на пэўны час я перастаў разумець, дзе рэальнасць, а дзе віртуальная рэальнасць. Гэта вельмі дзіўнае адчуванне. Вось, мне здаецца, што першыя 5-6 разоў абмяжоўвай сябе дзесьці паловай гадзіны, і калі ты глядзіш серыялы, глядзі вось одну серыю і рабі перапынак там на 30-40 хвіль і потым нанова глядзі, пакуль ты не звыкнеш таго. Потому что ён, канешне, ён выкліківае вау-эфект у пэўны момант, але не трэба, таму что табе здаецца, что ты ў ім сможаш хадзіць, харчавацца і гэтак далее, гэтак далее. Чувак, не, гэта гісторыя про тое, что вось моя гісторыя про VR — гэта тое, что я захаджу вось у свае тыя пакой, ты ведаеш, што у меня там стаіць вялікі ложак, я там наладаваў сабе кінотэатр, які Это стацыянар. Да, я наладаваў сабе кінотэатр, які вельмі, вельмі падобна выглядае да сільверскрына у, что гэта было, божа, Галілео, мне здаецца. Ён реально вельмі падобны, і я просто врубаю сабе гэтае ўсё і просто сяжу, асалоджваюся. А ты яшчэ і месца можаш змяніць. Вось я звычайна просто сажуся пасярэдзіне кіназалі, я сабе набываю попкорн, раблю яго ў мікрахвалёўкі і просто сяжу, п'ю попкорн, ем попкорн, п'ю вось Попкорн, ем кока-колу. Да, вось ты кубак, з якога ты зараз п'еш вадзічку, я ў яго наліваю што-нибудь смачненькае і просто вось атрымліваю асалоду. Я не так шмат паглядзеў зараз тайтлу у VR, праз тое, што я сябе зараз кепска адчуваю, мне наверх яшчэ, ну, тыпу, просто банальна нічого не хочется. Мы так подкаст назовем: «Я себе кепска адчуваю». Добра, давай. Ну, вось. Вось, кароч, чакай, калі хочаш, мне просто зараз яго не вельмі моцна ім карыстаюся, калі хочаш, ён ужо прашыты, можаш узяць на пару тыдняў, пакуль табе не прыйдзе. Я табе яго упакую, бяры супакойна, не Так у мяне заплечнік есть. Ну, я кажу, бяры, калі хочаш. Мне просто, мне вельмі моцна падабаецца, прям вельмі моцна, але праз тое, што вельмі шмат стрэсу і зараз праблемы з здароўем, у мяне просто, ну, тыпу, у мяне не хапае рэсурсу эмацыйнага, і таму што я не гляджу нават відосы на Ютубе, не тое каб сур'ёзна глядзець нейкія рэчы ў VR. Я з задавальненнем буду гэта рабіць далей, я з задавальненнем пагляджу і першы сезон Outer Life, і другі сезон Outer Life, я пагляджу і двух Дэдпулу, спадзяюсь, я і трэцяга Дэдпула пагляджу у агучцы майго роднага гуку, і да і ўвогуле там і Dungeon Dragons я з задавальненнем пагляджу, і увогуле ўсе беларускамоўныя фільмы я збіраюся глядзець далей у VR, і гэта рэальна прышпільна. Гэта Ну, вось вось надо будзе взять 100%. прыйдзе. 100% ты экспірыенс, які ты чакаеш ад нармалёвага кінотэатра. Але я табе дакладна скажу, что просто возьми сабе якой-небудзь прышпільнай ежы, якую ты сабе можаш дазволіць. Там, напрыклад, ты сабе можаш зараз дазволіць салёны попкорн, не салодкі, а салёны. І ну, Дзе яго взять? Калі ён, ну, блядь, у кожнай Максіме прадаецца, просто ты яго закидываешь у мікрахвалёўку. Але ж ён з маслом. І, блядь, чувак, там столькі гэтага чувак, раз на тыдзень ты можаш сабе гэта дазволіць. Слухай, я пакуль не стаў на вагі на працы, я такі: «Ма, можа, одну цукерку я і магу сабе дазволіць?» Не, чаму не. Чаму бы і З не? гэтага пачынаецца срыў. Я стаў на вагі, і я такі: мінус 3 кілаграмы. Я такі: «Я не магу сабе нічога, блядь, дазволіць». Да, ты вельмі, у тебя зараз, мне здаецца, такі стан, что ты яшчэ не до конца прызвычаіўся, але Не, чаму? А цябе ўжо адрэзала ты гэта, табе ўжо поебать на салодкае. Мне Табе не ўжо было неяк Окей, не все, поебать все, у адразу. тебя няма харчовай залежнасці. Дядька, Просто. мне, я ж кажу, мне лягчэй сабе нешта забараніць, вот, чым прымусіць сябе нешта рабіць. Бо, напрыклад, я думаю: «Так, все, я пачынаю худнець, я пачну займацца там, не ведаю, дома пачну прыседаць, аджымацца ад полу». Я такі: «Не, я просто буду нічога не есть». Я зараз кожную раніцу і кожны вечар падцягваюся, але я гэта раблю праз тое, што ў мяне вельмі моцна баліць спіна, у мяне максімальна незручны офісны стул. І я просто А як далёка мы ушли? Да. Я просто вішу некалькі хвілін, просто каб расцягнуць спіну, некалькі раз падцягваюся, і мне гэта, ну, тыпу, дазваляе просто прыйсці ў нейкі працоўны стан перад раніцай, каб пайсці пашпацыраваць з сабакам і гэтак Мы далее, гэтак калі далее. працавалі з маім сябрам у Амі Мебель, ён там на складзе зрабіў турнік. Мы просто, пакуль людзей не было, мы хадзілі, подтягивались. Малайчын, Ну. малайчына. А вось отжиматься от полу не маё. Я не ведаю, у мяне быў вось недавно, мне падаецца, месяца 23 таму. Перыяд, калі такі трэба пачаць аджымацца. Я з 30 раз, ну, за трэніроўку агулам дайшоў до 120. Вось. А потым я такі: «Бля, мне набрыдла». Эрык Давидыч 5000 разоў ці колькі там. Не, ну я не кажу, что за один раз, ну, тыпу, не за один подход 120 раз, а тыпу по некалькі подходаў по Да, я 30 разумею, раз, разумею, ну, разумею. Вось. Я звычайна падцягваюся по 4-5 разоў, таму што мне это комфортна, то бок я не сыходжу у адказ мы цягліц, калі ты А я ведаеш. сыходжу. А ты сыходзіш? Так. Окей, я так не раблю, то Тыпу, бок. калі я ввогуле, ну, я не магу руки сжать, я устаю, а яны мне вось так ходзяць. Не, ты насамрэч правильно робіш. Я ведаю, я рву мышцы. Я гэта раблю просто з кропкі зору ранічнай фізкультуры у тым плане, каб разагнаць кровь і каб просто сябе адчуць. А, амаль зарадка. Да, Так. гэта пэўна, яна і ёсць на 100%. Мне То бок. бацька калі даведаўся тое, што я сеў на, ну, дыетай гэта складана назваць, я не ведаю, абмежаваў сябе ў харчаванні. Вось ён такі: «Што?» Ну, каб ты разумеў, мой бацька есть усё, пры гэтым весіць 112, ён у мяне пажарны. І пры гэтым ён цягліцца. І пры гэтым, ну, у яго ёсць пуза, зразумела, але калі ты б'еш по гэтаму пузу, гэта мязы, ўсё гэта выключана цягліцы. Вось, таму што ён ужо больш 25, ну вось як я з'явіўся, 27 год, ён ходзіць у спортзал, мацоўню. Вось. Кайф. Ён займаецца увесь час, ён ні разу не прапускаў. У яго была зломана ключыца, але ён такі: «Ну, яна працуе, я ў зал». Тры разы на тыдзень ён не прапускаючы ходзіць у зал на працягу 27 ўжо год. Малайчына. Гэта вар'яцтва, дзядзька, гэта пиздец. Магчыма, гэта вар'яцтва, але, ну, тут трэба, ведаеш, апладысменты ў тым плане, наколькі моцна ў чалавека Ну, так. просто, ну, тыпу, наколькі моцна я кантралюю сваё жыццё. Я з ім размаўляў, ён кажа: «Я не ведаю, тыпу, у мяне нейкая залежнасць уже ад гэтага. Тыпу, я хочу схадзіць, всё». Ось. Ну, я там ад У грудзі. залежнасцях мы разумеем. Не ў тых, якіх трэба. Да, что, давай да наступнай навіны, а то мы с тобой крыху сышлі у заменіць расстрэлам. Анджей Сапкоўскі, аўтар культавай серыі «Вядзьмар», Ну, слухай, завершыў. ты такая ж, быццам бы яна не культавая. Ён, гэта не сарказм, не кропелькі, насамрэч культавая серыя. Завершыў працу над новым творам пра Геральта. Новая гісторыя пра ведзьмара стане асобным творам, а не часткай ужо існуючай сагі. Ён ужо выпускаў твор пра Геральда, які ніяк не Які спін-оф. Да, які ніяк не датычыўся, гэта тая ж самая тэма. Усе мы вельмі моцна ведаем, як спадар Сапкоўскі любіць грошыкі. Вось, і я не ведаю, ці ўвогуле буду я чытаць, ці збіраюся я гэта чытаць і гэтак далей, і гэтак далей. Хутчэй за ўсё, я запампую гэта на Kindle і просто заставлю лежаць. Слухай, я памятаю момант, ну, гісторыя з «Ведзьмаром». Мне на дзень народзінаў моя былая хотела падарыць зборнік «Ведзьмара». Гэта калі ты памятаеш, на Ленінском праспекце гэты кніжная лаўка гэтая была. Озбай. Не Озбай, іншая там. Да. Просто была такая А, блакітная да, вывеска, зразумеў, нешта, і там зразумеў. заходзіш, там два адсекі, ну, вось. І там у іх стаяў такі маленькі, тыпу п'едэстал, і там лежаў такі вось зборнік «Ведзьмара», аграменная кніга, там усе кнігі по «Ведзьмару» былі. Я ведаю, пра што ты кажаш. Ну вось, яна мне яго хацела падарыць, і ў мой дзень народзінаў ён быў зачынены. Мне здаецца, она не вельмі моцна хацела цябе яго падараваць. Не, дзядзька, вельмі моцна там, ну, тыпу, на той момант яшчэ вельмі моцна. Вось. Ты тая самая была, да? Бля, я про Магілёўскую. Ну, я А, про так, кажу. Так, ну вось. Якая нармальная. Так. Окей. Да все, хопіць, у мяне все было нармальнае амаль. Акрамя. Да, да відзання. Добра, закіну на Kindle, чытаць не буду. Apple Vision Pro. Камерцыйны правал вось усіх гэтых VR штук працягвае адбівацца па ўсёй індустрыі, таму што кампанія Цукерберга, якая клічацца то ці то Мета, ці то Facebook, мне здаецца, усім насраць на тое, што яны перайменаваліся. Вось яны адмянілі спрацоўку высокакласнага шлема лінейкі Quest под кодавым назвай Ля Йойла. Ля. Я не ведаю, як гэта чытаць. Кароч, фішку Ля Йола. Да, фішка ў тым, что у іх быў там мікра OLED дысплей, у ім было вельмі вялікая здольнасць, ён быў вельмі хуткі, пры гэтым ён быў максімальна, ну, тыпу, як і ўсе квесты, не падлучабельны для кампа, то бок это, ну, тыпу, прылада, якую ты можаш просто карыстацца ў звычайным жыцці, не падлучаючы яго да сеціва. Вось, павінен ён быў каштаваць болей чым за 1000 даляраў. А яны паглядзелі, як сябе адчувае просто Apple Vision Pro, і такі: Окей, 1000 даляраў — гэта вельмі шмат, мы робім далей звычайныя квесты». Як карыстальнік звычайнага другога квесту, на дадзены момант трэцяга квеста я так не паспрабаваў, могу Ты сказаць, ведаў, што ёсць яшчэ Quest Pro? Да, я ведаў, што ёсць Quest Pro, але Quest Pro, ён горш, чым Quest 3. То бок спачатку Ну, бо ён ідзе Quest Pro, а потом уже Quest 3. Да, другі квест, Quest Pro, Quest 3. Вось. І мне падаецца, ён даражэй каштуе. Я не ведаю наконт гэтага. Вось, я свой квест набыў там, я дакладна не памятаю, там умоўна за 170-160 еўра Слухай, новы. У меня такая гісторыя была цікавая з гэтым квестам, таму что я знайшоў краму у Вільне, я табе скідываў спасылку, дзе, ну, яны былі ў І наяўнасці. я ім пісаў, асабліва напісалі, што яны ёсць у наяўнасці. Ну вось, я у суботу его, ну, аформіў заказ, я яго аплаціў. Потым у панядзелак я заходжу на свой аккаунт на гэтым сайце, а мне піша тое, што у вас няма ніякіх актыўных заказаў. Я не зразумеў. Потым, ну, у мяне платёжка прыйшла, я ім пішу так і так, вось такі платёж, ці атрымаю я яго? То бок у суботу яны былі ў наяўнасці, у панядзелак зранку іх уже не было. Іх уже не было. Окей. Я такі: «А паверніце грошы». На такія: «Добра, павернем вам грошы». Я чакаў да чацвярга, пакуль яны павернуць грошы, яны мне так нічога не вярталі. Я думаю: «Бля, зараз пойду іх там усіх на слупы буду нацягваць». Я заходжу на сваю пошту, а у мяне тры паведамлення ад іх, тыпу, скіньце рэквізіты свае, на працягу 3 дзён. Тыпу, вы оплачивали праз Apple Pay, у нас няма ваших рэквізітаў, скіньце свае банкаўскія рэквізіты. Я такі: «Ой, здравствуйте, да, конечно, вось вам». У выніку павернулі? Так. А, Так. ўсё добра. У той Ну, же дзень. Калі добра скончылася, то норм. Пакуль я кажу, пакуль я максімальна не ў стане і пакуль Пакуль я у тебе яго заберу. Да, пакуль вожык уже выпусціў у Afterlife у агульны доступ ці ён Калі я пакуль на скажу так, то Патрэоне? ты мне яго не дасі? Не, да, я дам, таму што у мяне зараз няма. Мне падаецца, што так, ён уже ў агульным доступе. На яго. бліжэйшыя 2 тыдні ты можаш супакойна забіраць, ўсё добра, я табе Слухай, ўсё дам. Я табе нават з эліт крапленнем аддам, якое вось зручна зацісківае, ён не слазіць і, тыпу, ён максімальна. Дзякую. Толькі там ёсць такая тэма, што трэба адрэгуляваць лінзы. Лінзы, так, я ведаю, я ведаю. І вельмі дрэнна тое, што ў них такі некалькі пазіцый. Ну да. Ну, да. тыпу, яны ў трэцім квесце гэта выправілі, і ты можаш ну, тыпу, няма наколькі дакладна. Да. Я хочу тут поднять тэму «Зорных войнаў» і Дыснея, таму што мы ўсе ведаем, што «Акаліт», «Андор», Акаліт няма, акаліту ніякага, акаліту «Кніга няма. Боба Фета» і ўсіх вось гэтых штук, яны, акаліту ўжо зусім няма, таму што яны нават выдалілі мерч з афіцыйнага сайта. Усё астатняе будзе максімальна скарочана, таму што гэта не прыносіць ніякага прыбытку. І, канешне, ну, тыпу, можна сказаць, што адзінае, што будзе знята, гэта новы сезон «Асокі», іншыя серыялы пакуль Будзе не серыял. плануюцца. Плануецца. Ай, дай бог узгадаць, я табе зараз. Спадзяюся, не «Обі-Ван Кенобі». Не, там яшчэ горш. Ты, ну, там просто, каб ты разумеў, там трэба глядзець трэйлер, бо ты глядзіш трэйлер, і калі табе не скажуць, што гэта «Зорныя войны», ты такі: «Цудоўна, нейкі новы сезон Stranger Things». Бо гэта будзе новы серыял. «Андор». Гэта не «Андор», не, гэта будзе новы серыал пра падлеткаў, вось, якія знайшлі нейкі дрэўні храм гэтых джедаю. Ён называется Star Wars Skeleton Crew. Окей. Каб ты разумеў, як ён выглядае. Вось. Окей, я, честно кажучы, не ведаю, што пра гэта сказаць. Таму што з аднаго боку ён выглядае нармальна, а з другога Дзядзька. боку ён выглядае як нешта даволі таннае. Табе трэба будзе просто паглядзець Да, трэйлер. Мне здаецца, мне трэба трэйлер, таму што па мосту абскрыну вельмі складана нешта сказаць. Нармальна выглядае, тыпу, прышпільна? Не, это Морбіус. Гэта не тое, што Морбіус, дзядзька, ты глядзіш, гэта просто нейкі серыал, чарговы серыал пра падлеткаў, Stranger Things. Ты такі: «Вау, цудоўна», але ў нейкім іншым сеттынгу, і ты не зразумееш, пакуль табе не скажуць, што гэта сеттынг Star Wars. Ну, там Слухай, ну гучыць так, нібыта гэта мае права на жыццё насамрэч. Магчыма. Кароч, да, ўсё, што датычыцца праекту Дыснея, там, тыпу, у іх ёсць прышпільныя праекты по Марвелу, у іх ёсць прышпільныя праекты і па «Зорных войнах», там, тыпу, ну, там хер з ім, мне не спадабаўся «Андор», але, ну, то там тры серыі «Андора», якія паглядзеў, яны мне не спадабаліся, але там усё ж таки там даволі шмат фанатаў «Мандалорца», даволі шмат Ну, фанатаў. Фанату «Мандалорца», мне падаецца, пасля першага сезону яны крыху паўбавілі сваю любоў да «Мандалорца». Гэта моя гісторыя. Я паглядзеў першы сезон «Мандалорца», другі сезон, калі яны тут дадалі грошы, я такі: Не, дзякуй, дзякуй вялікі, але не». Вось «Геншин Impact» выходзіць, як мы казалі, на Xbox, аб'явілі гэта аб тым, што выходзіць адначасова і на Series X, і на Series X. Microsoft ужо ёсць старонка з прадзаказамі бандла з бонусамі, выхад 20 лістапада, ранні доступ для прадзаказу пачнецца 17 лістапада. Які прадзаказ на бясплатную Якім гульню? Да, трэба быць ёбалай, плаціць увогуле грошы за «Геншин Impact» за прадзаказ. Ой, ну слухай, ну ты так уже не кажы, таму что вельмі шмат грошай хуеверс, міхоё, гэта одно і тое ж, зарабляюць на «Геншин Импакце». Я ведаю, але цалкам настолькі не моя гульня. Я вось памятаю, до нас прыходзіў на навагодні выпуск Лёша, і мы размаўлялі, мне казал: «Навошта мне ваша Зельда, калі ў мяне ёсць Геншыну, я там граф лоху, ё-маё». А потым ён пайграў Зельду і такі: «Навошта мне Геншин Impact, калі есть Зельда?» Ой. Вось. Да, гуляе ён у Геншин, я ўпэўнены, на сваім пікселе гоняе такі так. Да, гэта прышпільна. Наконт выйсця «Геншин Импакта» на Nintendo Switch, я упэўнены, што ён выйдзе. Я не выйдзе. Я упэўнены, што он Дядька, выйдзе. хутка уже новы свіша, ну як хутка, першыя чуткі Лістапад 25. Лістапад 25. Да, і я упэўнены насамрэч, што гэта будзе адна з першых бясплатных гульняў, якая выйдзе на Switch 2. Не. Ну, давай паглядзім, хутчэй за ўсё. Я упэўнены у тым, што ніколі не выйдзе Геншин на свіче. Чаму? А, ну Nintendo не дазволіць банальна, тому что, ну, скрадзеныя механікі і всё такое. Таму что даволі дно показывалі геймплей Геншина. Колькі прайшло, 2,5 гады, як показывалі геймплей і Геншина Ну, вось на Nintendo Switch. Як я купіў сабе свіч, Вось так, так яго яго і і показывалі, да. Вось для свіча кітайцы з проекта Unlock Switch распрацавалі новы картрыдж для установкі гульняў на Nintendo Switch. Вось гэта нешта нагадвае той самы Mix Switch, калі вы не ведаеце, што гэта такое, то бок вы спампоўваеце образ з інтэрнэта, закидываеце яго на спецыйны картрыдж, у які просто убудоўваецца microSD, вставляеце ў свой свіч і гуляеце як у звычайную гульню, але Так, пачакай, а картрыджы звычайна хіба не так працуюць? Нет. У тебе ж ёсць не, ну, тыпу, некалькі там тры файла гульні тэкставых. Так. Ты вставляешь картрыдж, і ён тебе дапамповвае ўсю гульню з інтэрнэту. Так, но не На ўсю, Switch. не ўсю гульню, некаторыя частцы, калі яны не ўлезлі на картрыдж. Фішка ў тым, што гэта хутчэй за ўсё дапаможа цалкам абысці баны нінтэндаўскія на гэтыя картрыджы, то бок не будзе як з Mix Switch. Фішка яшчэ ў тым, што калі ты, напрыклад, усталёўваеш туды флешку там умоўна на 2 тэрабайты, ты можаш закідваць вельмі шмат гульняў і просто праз гэты картрыдж абіраць, у ва што ты гуляеш, няма ніякіх праблем з захаваннямі, не мае праблем нічога з гэтым. Вось тэстары атрымалі картрыджы яшчэ у ліпені, то бок вельмі хутка з'явяцца агляды на гэтыя картрыджы. Я не замаўляў сабе, честно кажучы, не Mix Switch, я не. не прышываў Nintendo Switch, нічога такога. Я ўсё яшчэ набываю гульні на Nintendo Switch, таму што я хутчэй за ўсё раблю гэта раз на год, і гэта сапраўды тое, за што я хочу занесці грошы, сапраўды тое, ва што я хочу з задавальненнем велічэзным пагуляць. І можа, калі выйдзе Switch 2, я нешта такое зраблю, але, улічваючы тое, што Switch у мяне першай рэвізіі, ён вельмі выдатна прышываецца, мне не трэба ніякіх картриджей. Это у меня уже другая. Хуй з яны таксама цяпер прышываюцца. Хуй з ім, можна прашыць, можна паглядзець, што з гэтым можна зрабіць, але мне здаецца, з таго моманту, як я прашыў Switch, я просто заб'ю на яго струк і болей не буду браць у руки. Таму што А зараз ты его кожны дзень ганяеш? Я ганяю час ад часу ў Pokemon Unite. А, ну. Вось і бесплатную гульню, вау. Да, ну просто гэта дапамагае крышачку не звар'яцець. Да, гэта дапамагае просто матч у Pokemon Unite, як я сотні разоў казаў, ён ідзе 10 хвілін, і на вечары згуляць 2-3 максимум, самы максимум, калі у цябе ёсць нармальная кампанія. Мы стэлефановваемся са знаёмым, ён таксама ў гэта гуляем, мы з ім просто гуляем некалькі ранкідаў, раз'ёбываем ці нас раз'ёбываюць, і мы сходзім. Я ні разу туды не заносіў грошы, я гэтага не збіраюся рабіць. У гульне нармальна зробленая частка з данатам. Вось я не збіраю там усе гэтыя калектыблсы, я не спрабую рабіць сабе, дабіваць до конца усе гэтыя пасы, якія даюць. Я просто гуляю ў звычайную гульню, атрымліваю асалоду і ўсё такое. Таму хутчэй за ўсё Switch, усе мае думкі про тое, што каб прашыць Switch, хуё маё, яны ўсе ідуць нахер, таму што у мяне ёсць прашытая New Nintendo 2DS XL, на якую, калі я захачу пагуляць там у пірацкі Метроид, я з задавальненнем у яго пагуляю, але мне здаецца, ён уже 3 месяца валяецца разладаваны. Вось что апошняе. Слухай, апошняя навіна, якую б я хацеў абмеркаваць, гэта Hi-Fi Rush. Окей, гэта будзе не апошняя навіна, добро. Карацей, для тых, хто не ведае, была такая кампанія прышпільная Tango Games, якую набыла Microsoft, і гэта прышпільная кампанія зрабіла такую прышпільную гульню, на якую Microsoft чамусьці вырашыла пакласці велізарны болт. Яны зрабілі Hi-Fi Rush. Вельмі цудоўная гульня, яна ёсць у геймпасе, калі у вас ёсць магчымасць, паспрабуйце. Гэта рытм слэшер. Ось, цудоўна. Вось. І Microsoft в один момант вырашыла зачыніць гэту кампанію, і стала вядома, што Крафтон, гэта кампанія, якая разрабляла PUBG, выкупила гэтую, ну, выкупила Tango Games і Чакаем каралеўскую бітву. Не, і выкупила правы на Hi-Fi Rush. Але Tango Games, яны ж разраблялі The Evil Within. Вось, гэта іх гульня. І яны яшчэ разраблялі то ли Shadow Warriors, а Ghostwire Короче, Tokyo. вельмі моцныя чувакі, вельмі моцныя. Вось. І Крафтон выкупілі толькі Hi-Fi Rush. Мне падаецца, што зараз гэты Hi-Fi Rush з'явіцца на мабілках. Окей. Бо гэта гульня, якую можна лёгка самы перавесці. горшы шлях для гэтай гульні, прычым наколькі яна прышпільная і наколькі І она ты уяві, цікавая. колькі прасралі грошай Microsoft. Яны нават, ну, яны ніяк не ўкладаліся. Мне здаецца, што Microsoft вось усю гэтую плынь яны выправяць тады, калі яны вось выпусцяць вось гэты умоўны Xbox Portable, пра які вельмі шмат ходзіць чутак. І вось мне здаецца, што Hi-Fi Rush, Horizon, усе іх Форзы і гэтак далей, яны сабе вельмі выдатна там будуць Ну, адчуваць. Hi-Fi Rush ужо наўрад ці, мне падаецца. Но ўсё роўна мне яны набылі права самі на Hi-Fi Rush. Окей. Тады да. Выключна на Hi-Fi Rush. Тады Філ Спенсер не выебаў і Філ Спенсер то тупануў. Вось Вельмі моцна. моя апошняя навіна, яна пра перанос Kingdom Come Deliverance Які 2. мы уже абмеркавалі. Да, просто хочется яшчэ раз дадаць, і мы просто не сказалі про тое, што яны выклалі 20 хвілін геймплея. Вось, калі вы не глядзелі, то можете паглядзець. Я не могу сказаць, што по графлу, типа атмасферы нешта змянілася вельмі Какую моцна. атмасферу новую ты хочаш у багі? Так, не, я кажу, что там пра постапрацоўка, туманы і гэтак далей, і гэтак далей. Бля, а ты на Там Xbox Series S это убачыш? Ну да, мне похеру звычайна Ну, на вось. гэта. Вось, пакуль гэта выглядае як ты, то просто ты працяг, якога я чакаю. Кепскае прыбяруць, тое, што хацелі дадаць, дададуць. Вось гэта ўсё, што я чакаю ад гэтай гульні. Выдатны сюжэт, выдатны геймплей, добрае пагружэнне, пиздатае музло, і ты будзеш хадзіць па банях і глядзець на цыцкі жанчын. Вось. І мужикоў. І мужикоў таксама. Цудоўна. Вось, вялікі вам дзякуй за тое, што вы былі з намі. Нагадываем, выкшталцоўная частка на Патрыёне, там мы больш пра здароўе і Пра здароўе, ўсё, што адбывалася гэтыя тры вар'яцкіх тыдня. Усё, што адбывалася ў нашым жыцці. Вялікі дзякуй, што былі з намі. Заносьце грошыкі, калі вам не шкада, 2 талера — гэта не так шмат. Вось, а Пакуль мы, што два. Да, а мы ці што за Потым гэта з лістапада крыху будзе болей. Да, гэта з лістапада, хутчэй за ўсё, будзе на 30% болей. Прабачце, гэта не мы, гэта ебаны Apple. Вось, Ну мы ці просто можна просто набываць праз веб-сайт. Да, мы ці што хацім просто набыць сабе нармальны стол для запісу падкасту. Вось, потому что нам не вельмі зручна. Что-небудзь там про канцы? Не стрэсуйце. Да, намагайцеся не Смачна. стрэсаваць. Снедайце. Да, і не будьце мной есть, тыпу, харчуйцеся нормально, а не вось гэта ўсё. Все, Вадим, был рад цябе пабачыць. Мы с тобой далее Взаимно. застаемся на ретро. Я зараз прыгатую нам смачнай ежы с тобой. Смачная ежа. Таму давай, пока. Давай.